Ну шо, як вітанкі? Мої шановныя, аўторак, як гэта ўжо склалася традыцыйна, мы ў аўторак і ў чацвер гуляемся у Long Dark. Рада ўсіх бачыць. Спадзяюся, вы рады бачыць мяне. Зараз чакайце, тут мене штосьці. Ага, ось так лепш. Усё. Я гатовы. Трошкі штосьці мне тут перашкаджалі, гэта дробязі. Так. Што мы пачнем? Куды мы працягнем? Мы з вамі дзе знаходзімся, наколькі я памятаю, хаце для паляўнічага. Во, звералова. Мы яе замалёўвалі, наколькі я разумею, правда? Так, і, адпаведна, ноч. Слухайце, зараз ноч, а у нас стаміны от сракай жуе. Так. А ну чакай. Гульня, ты шо? Падурэла. Скура аленя высушаная. І вантро. Так, чакай. Ось. Ось так. О! Чуллівасць як належыць. І сюды давай гэтае запіхнем, хай яно тут ляжыць. У нас ежа, я так разумею, яшчэ мала, правда? Так у нас ёсць пліта, печка. Ось так узялі. І пайшлі паглядзім. Фой, здароў! Вітанышкі табе. Як там жыло было ў гэтым? О, аленіна прыгатаваная. Што там наконт вады ў нас? 2. Добра. Пакуль вечар, хадзем. Замалюем. А то я, калі скончыў мінулы стрым у чацвер, дык паглядзеўшы, што нам трэба было замаляваць, ды выявілася, ведаеце, што вось той труп, які ляжыць там, дзе мы ваўка забілі, яго таксама трэба было замалёўваць. Ха-ха. Вось гэта іронія. Холаду табе мала? Мала. Немагчыма жыць у цяпле. Я лепш буду пакутаваць у холадзе. У гульнях яшчэ мерзнем. Вось, ну як ёсць, слухай. Дарэч, мне здарылася непрыемнасць акурат перад стрымом, прыблізна за 20 хвілін, як я вось лічу, што бляха ноч, не паспею я замаляваць, мабыць. Вось, а трэба. Мікрафон зламаўся. Вось, мне ж ён час ад часу адвальваецца. Дык вось я неяк там на званке на працы зачапіў яго зноўку. Ён адваліўся. Я зразумеў, што ўсё, няма куды ўжо цягнуць. Трэба яго направляць, запаяць, каб гэтага гаўна не было. Вось, і я вось уявіць сабе. У меня потом было 2 звонкі. Я сядзеў на гэтых звонках, дзякуй Богу, яны былі без камеры. І я на гэтых звонках сядзеў, паяў мікрафон. О, ты гля, яна замалявала ўсё ж такі. Так, бачыце? Апошні прыстанак Макса. Так, а ведаеце, што я зраблю? Не ведаеце, я зараз проста зберу мяса. Вось гэтага ваўка. І закіну там пад хату, бо там ёсць 3 кавалкі прыгатаванага мяса. О, будзе яшчэ 5. Так, 76, выдатна. Дажылі. І ты зараз гучыш у маёй галаве. Так. Але затое ўсё ўдала. Гэта ж шыкоўна. Хоце, у нас ноч на двары, а мы не мерзнем. Як так? Як гэта працуе? Чаму? Так, ну што? Тут, ведаеце, было б зараз сюрпрыз-капрыз, калі прэснуўся медведь і нас чакаў тут. Прышпільна было б. Майстер, што тут казаць, ёсць паяльнік, карыстацца меж. Гэта паяльнікам карыстацца даволі проста. Не, ну там я ж дома не пачыніў яго так, каб не направіў, каб ён там бездакорна зараз працаваў. Выявілася, што я его... Па-першае, было цяжка разабраць. Курва. Такі ўжо мікрафон стварылі гэтыя кітайцы, што ледзь паспеў разабраць яго на кавалкі. Потым далез туды да гэтага порту Type-C. Выявілася, што там
Мікрапайка, як заўсёды, гаўняная. Вось, галоўнае, каб яна не адвалілася, бо я ўжо туды не падлезу, у мяне няма гэтага джала тонкага такого. Стоп, адкуль паяльнік, і што ты з ім рабіў раней? У гаспадарцы проста быў паяльнік. Рабіў тое самае, што заўсёды, дрэмер вітаначкай. Так, ну мы тут проста гэта скінем мяса сырое. Вось так, напэўна. Так, лушчак таксама. Усе прыгатаваныя. Так, 3 кавалачкі прыгатаваныя. Усё. Няблага было б вады зрабіць сабе, але ж ужо як-небудзь перажывем гэты момант, правда? Так, тут ще нешта бачна. Так, адпаведна, будзем зараз што, сядзець? У носе калупацца, бо нам раніцы трэба чакаць, мы ўсё роўна нічога не замалюем, пакуль не прыйдзе сонейка. Таму проста сядзімо, страчваем нашу цягавітасць. Во, зараз ляжам спаць на 7 гадзін. Мабыць, гэта ўжо будзе раніца. Пойдзем далей. Мне трэба яшчэ, дарэчы, дадаць сцэну, каб вам паказаць. Ну, каб вы таксама не сядзелі, не калупаліся ў носе, а глядзелі ў экран, бачылі, што дзеля гэтага дасягнення. Заебісь. Мы ж, падаецца, мы толькі-толькі пазбавіліся гэтай хваробы. Рызыкі. І яно на табе зноўку. Так, ну хадзем. Гэты вітамін С. Ну так, мы ні халеры не замалюем, калі ўжо завірухам. Пойдем назад. Фэй, а ты гэта раптам што, паяльнікам не ўмееш, не карыстаешся? Табе гэтае не трэба. Так, што ў нас па стане? 90, мы рамантаваліся перад выйсцем. Толькі носа паказалі на вуліцу, адразу 1% ужо. Ну, нішто сабе. Так. Добра. Давай сядзець. Завіруха, мяце завіруха. Ты пакліш мяне, тихо, паслухай. Гэта не складана, але ў жыцці не сутыкаўся. Да ладно, ты нічога не паяў, як гэта? Ніколі. Цябе што, прыстаўкі ніколі не было, якая ламалася б са сваімі ебанымі геймпадамі кожны тыдзень? Ну, гульня, ну выпусці. Я так не люблю, калі ты мяне замыкаеш. Зламаў мікрафон. Так, сёння літаральна на званке заўважыў, што ён адваліўся. Вось, і больш не падаваў прыкмет жыцця. Тут прыйшлося паяць паміж спатканнямі. Вось ён і паяў, так. Быў... Ну дык вось яно што, Фэй. Ён старэйшы брат цябе задавольваўся, забяспечваў гэтымі рэчамі. Ой, гав цябе ліха. Ну, што ты мне патрэбнае тут? Дзякуй Богу, што гэтае яно з'явілася ў нас на гэтай мапе, бо ў нас тут рыба ёсць хаця б. Халера, цяжка будзе нам, калі гэты вітамін С ад нас не сядзе нікуды. Каб цябе трасца ўзяла. Паскудства. Так, я таксама ніколі нічога не паяў. Зумер цяга з 30 гадоў. Можа быць. Не, у мяне гэтае пачалося паянне гэтае, калі гэта было пачатак 90-х, прыблізна 94-й год нават, я б так сказаў, калі я дарваўся ўпершыню да паяльніка з нейкай практычнай мэтою. Я захопліваўся, такія былі кніжкі у савецкія часы, зрабіць сваімі рукамі нейкія лялькі, цацкі і гэтак далей. Вось, і сярод тых цацак былі на электрычных маторчыках, мабыць, бачылі, ведалі, якія звычайна ўсталёўвалі ў машынкі
Ну, то бок, які працавалі ад 2, падаецца, батарэек фармату AA. Вось, але іх трэба было запаяць, зрабіць нейкі кантакт з гэтымі батарэйкамі ці акумулятарамі. Вось, і ўжо потым, вядома, карыстацца. Вось там я першыню пачаў гэтым. А потым з'явілася яшчэ 8-бітка у годзе гэтак 96-м, падаецца. Вось, але, ой, там проста пакуты. Гэтыя геймпады трэба было паяць, кажу, кожны тыдзень. І ўсё. А далей пашлі ўжо такія дарослыя. Як гэта цікавасці. Ну што? Сціх. Можна ісці? Пайшлі. Нарэшце. А далей ўжо паяў і ў аўтамабілі, і ў хаце праводку рабіў у адной, у другой. Карацей, напаяўся нармалёва так. Адзінае, што не даю рады, гэта пакуль што з электронікаю, вось з мелкаю нейкаю. Тыпу вось USB-порты і ўсё, што драбнейшае. Вось гэта ўжо ўсё, не магу. Ці то ў мяне рукі крывыя, хірургам я дакладна ніколі не хацеў быць. Але, карацей, не атрымліваецца. Так, а я сёння хадзіў па офісу і лямпачкі у нацяжной столі рамантаваў. Яны там на вусікі крэпяцца. Так. Ну такія светадыёдныя. Споты, карацей. Рэйвен, вітаначкі. Зайшоў на халадок паглядзець. Надакушала цеплыня. Так. Столь правісаць пачала, і каму ўсё гэта трэба рабіць, нікому ёсць і займаўся. А чаму гэта яно правісаць павінна? Як гэта? Яны што, не замацаваныя непасрэдна да столі, а на... Як гэта? Ну, да бетоннай столі яны мусяць чапляцца, а не да нацяжной. Ось гэтыя корпусы. Так, глядзіце, тут у нас нічога няма. Наколькі я памятаю. Апроч вось аленя. Ну і мяне. Так. Рэйвен, вітаначкі, нарэшце снег, а то ў Беларусі кажуць, дзе ў нас няма. А ў цябе няма, таму што ты далёка ад Беластоку жывеш. У Беластоку быў. У мяне жонка нават выкладала ў гэты свой, як яго, Інстаграм. Як у нас тут завіруха мяла. Так, далей мы ідзем да возера. Я памятаю, што возера мусіла быць. Дарэчы, якой халеры я з сабой забраў усе дровы, якія я знайшоў па дарозе да хаты паляўнічага, я не ведаю. МС Левін. У Вільні таксама снег. Во, бачыш? Вітаначкі табе. Дзякую за гэта, за інфармацыю, што ў Вільні таксама снег. Так што бачыш, Рэйвен. Калі шукаць, то можна знайсці. Так, вось яны прыплелі крыпяжо, якія да бетоннай столі замацаваны і пачалі на нацяжным біць. Вось яно што. Карацей, паламалася. А куды я палез? Вось хто мне патлумачыць? Зараз нагу зламаю сабе. Дзякуй Богу, не зламаў. Так. Вось наша хатка. Тут мы забівалі сабе мядзведзіка. На кулкішкі селі, каб не зламаць ногу. Зараз мы гэта замалюем усё. Так, у нас тут адна ад адной 2 кропкі непадалёк. Вось гэтая хацінка, і там трэба падняцца па ручаі ўверх. Будзе. Так, усё, падымаемся. А мядзведь яшчэ не адрадзіўся, я так разумею. Во, безыменная сажалка. Бачыце? Каб нам было бяспечна, давай сюды схаваемся. Оп! І замалёўвайся. Во, безыменная сажалка. Адзін далей, па ручаі. Уверх па цячэнні, па плыні.
Там мусіць быць таксама нейкае адзначанае месца. О, ты глядзі. Яшчэ. Хо-хо! Нішто сабе. Мы тут калі палявалі, гэта згубілі, а тут вось яно. То можа мы калі павернемся на абсерваторыю, то пазнаходзім свае 20 стрэл, якія там пагублялі. Неяк сонечна надта прыберы. Гэта не моя ініцыятыва. Гэта ўся гульня. Каб распаўніць мядзведзя трэба гадоў 10-10. Як ты любіш казаць, гэта сацыяльны канструкт. Тут гэта па-іншаму крыху працуе. А што гэта ты ледзь варушыш сваімі булкамі? Табе так вецер перашкаджае? Дзяўчына. Так, што тут цікавага зараз адбудзецца, гэта тое, што мы вось замалюем ручай, і потым пойдзем туды бліжэй да пумы. Там будзе лесасека. Все гэта мы будзем таксама замалёўваць, і потым будзем падымацца яшчэ на разбураную вежу. Там таксама нам трэба наверсе замалявацца. Ну што, давай. Мы яшчэ не прыйшлі сюды, куды замалёўваць трэба ручай гэты ці не. Бо нам туды трэба, а не сюды. Та-дан-та-дан-та-дан. Так, мабыць, бліжэй да гэтага вось каменьчыка, да крынічанькі. Потому што мне раней здавалася, што яна недзе тут ужо была гэтая лакацыя так званая, якую трэба было замалёўваць. Дзяўчына. Во. Замарожаны ручай, кажам. Трэба, дарэчы, вось гэта яшчэ пазбіраць жалуды. Во. Закінуты назіральны пункт. Наступны наш прыстанак. І лесасека. Да, але там будзе так, гэта у нас ветер нас хамуе, паскуда такая. Мы тут збіралі, не? Я так гляжу, што мы ўжо і есці хочам. Ну што сабе? Так, ідзем сюды. Ага, вось трос. Значит, сам трэба налево адсюль пайсці будзе. Май. Так, ну я спадзяюся толькі пума будзе направа далей. Хаця, падаецца, яе малявалі недзе тут. Ну зараз даведаемся. Яна сябе пазначыць. Ваўка чую. Вырвай вітанкі, тундру тапчу. Дзе ж гэта тундра?
Гэта ж тайга максимум. Тундра ж яна нізкарослая. О, лесасека, бачыце? З'явілася натыфікашка. Толькі паглядзець трэба, бо я чуў выццё, але ж драпежніка пакуль не бачу нідзе. Так, лесасеку замалявалі. Зараз ідзем на вежу. Штосьці у нас тут я бачу. З ежаю пакуль што кепска. Ці мы паспеем упаляваць сабе нашу пуму, пакуль мы да яе дойдзем, ці мы будзем галадаць раней. Спачатку гэтак. Фіга сабе паўлітра просто залпам бах. Я б з такой дзяўчынай піва не сядаў бы піць. Ну добра, тайгу. Ну добра, тайгу. Як справа, Верве? Што цікавага адбываецца ў цябе на працы? Калі пойдзем у рэйдзе Орнот? Баішся, што перап'е? Вядома. Я адзін кухаль перакулю, а яна, бляха, за гэты час ужо літры 3. Калі яшчэ з нечым салёным, дык увогуле, мне падаецца, і ўсе 5 глыне, і ўсё. На яго... Вітаю, паладзін, вітаначкі. Ніякіх рэдзі Орнотаў, чаму? На самой справе можна ў пятніцу. Убачыш, веру ў пятніцу можа, і я магу на гэтым тыдні ў пятніцу. Мне ёсць нават зараз, ведаеце, настрой такі дэбільны. Праз тое, што там на працы ў мяне такі вэрхал робіцца, вы нават не ўяўляеце сабе, але як-небудзь перажыву яго. Усіх перамагу. Так, вось так трэба казаць. Там пурпі кіроўваць. Трэба мяса, слухайце, трэба нешта з'есці. Мне рагозіны ёсць, не хачу гэтых птушачак дубасіць, таму што яны бескарысныя, як па мясе. Лепш дачакаемся пумы і завалім яе, і засмажым яе. Хо-хо-хо. Так, ну што? Во, закінуты пункт. Малюем. Контейнер. Клён? Дзе клён? О, дарэчы, лось. Олень, выбачаюся, олень. А што олень у тебе ёсць? Ніхера сабе. Ой, зараз будзем смажыць. Так, мы амаль прапіхнулі Don't Start to Hear Раліфа. Ага, вось вы якія. У ДСТ хацеце мяне запрэгчы. Але ж гэта раніцу ж, правда? Вы ж Раліф жа ж раніцаю заўсёды стрыміце, ніколі там увечары не стрыміў. Ну як ніколі, я не памятаю ўжо, калі гэта было апошні раз. Так, ведаеце што? Ось сюды. Зараз нам будзе смачненька. На жаль, лепус недзе знік. А што, нідзе не адказваю ўвогуле? Ну і сапраўды яго ўжо даўно не бачыў на стрымах. Штосьці лепус гэтае зусім забіў на гэтае, на стрымінг. Так, мне б яшчэ, слухайце, вадзіцы. Лоп. Давай ваду. Давай паўлітрыкі. Оп, ось так. Шикарно. 31, 17. Ось так. Шикардос. І трэба собі напарыць гарбатку, правда ж? Якую мы гарбатку собі бахнем зараз? Шыпшынку, рэйшу. У яе вітамін С ёсць? Ось у гэтай. Нема. Дык у гэтага піша, што нема. Курва, як даведацца, ёсць вітамін С ці нема? Давай гарбату.
лишнее 15. Ёсць вітамін С. Вітамін С ёсць, добра. Хадзем, у нас наперадзе пума. Ёй трэба будзе азадак начысціць. Нам трэба зараз галоўнае да вагончыка дабегчы там. Вагончыкі замаляваць і... Я, слухайце, больш не памятаю, што тут трэба яшчэ замаляваць. Трэба будзе рэкапнуцца, паглядзець. Так, перап'е, а потым выебе. Фэй, як ты... Слухай, гэта добры план. Мне падабаецца. Так, ну, калі у вас ад траіх атрымліваецца, тады і згуляеце. 2 красавіка быў апошні раз, і ў тв канале няма пастоў у капусткі, квашанай да цыбулінкі ёсць вітамін С. Ну, у яблыках ёсць. У шыпшыні ёсць вельмі шмат. Дарэчы, вось я не разумею, чаму тут не зрабілі шыпшыну нейкую імбою, каб можна было кубачак выпіць і табе на тыдзень гэты вітамін С. Можна ж, дарэчы, не кіпяціць, правда? Не кіпнем абдаваць шыпшыну, а проста паставіць на ваду, каб яна стойвалася, не ведаю, там, дзень. Вось, і спакойна потым піць гэты адвар. Ну як, настойку атрымліваецца шыпшынавая. Вось, і яна багатая будзе і вітамінам С, і ўсімі іншымі мікраэлементамі, якія ёсць у шыпшыне. А тут шыпшына нібы такое, ведаеце, як травы на пару сабе з гэтым сенам. Вось табе і гарбатка. Так, взялі і хадзем. Так, паходня нам вельмі будзе патрэбная, карысная, таму што наперадзе нас чакае котачка. Котачка, сука, такая яшчэ. Так. Дрымер. Так. А што я, жыццё такое? Праўда, жыццё, сапраўды. Гэта не мы прыдумалі, гэта нас навучылі. Ну што, падбяжым, а то ў нас цягавітасці, бляха, яшчэ на 2 дні наперад. Уначы бадзяцца па гэтых мясцінах такое сабе. Так, ну па мапе пума мусіць быць недзе тут. Але я бачу трусы, які бадзяецца, бачыце, паміж камялёў. І не можа быць, каб тут пума тады была. Бо яна б яго з'ела. Значыцца, мусіць быць там. А я ўжо блізка, і я яе не чую. Чаму? Што за пад'ябос, выбачаюся. Так, крама бренда Puma. Так, яна. Ну, галоўная кватэра, ведаеш. Хед-офіс. Тут жа ж гэты, ну, у іх такі яшчэ руды эфектыўны менеджер ёсць. Зараз падыдзе. І зноўку гэтая цэнга. Табе пуста было. Так, яна не раве. Во, лесанарыхтовачная стаянка. Глядзі, робім наступнае. Мы ставім на ўсялякі выпадак. Вогнішча. Замалёўваем тут. Вось так. Вугаль не, а вось гэта так. Пакуль мы будзем тут стаяць, я сабе яшчэ паўлітрыкі вады зраблю.
Усё гэтае мы захаваем, бо яно мне патрэбнае. Так, і я замалюю. Во, бачыце, домікі... А, во. Вось яна тут равела. Вось стопудова яна тут равела. Я зараз пастаўлю паўзу. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб уключыць і паказаць вам заадно акенца з гэтым дасягненнем. О, Вадзім, вітаначкі, вітаю. Ката-ненавіснік, не тое слово. Просто у мяне 2 каты ў хаце, таму, я ведаю, што гэта такое. Чакайце, хлопцы, вы зараз бачыце толькі чорны экран, я ўсё паправлю. Вітаю, таксама Рагос калісь валяўся не астатняй харчовай культуры, але пра гэта забылі, та і ў гульні выключна жуеш сухую. А хацелася б нікага баршу. Слухай, Арслан, гэта, мне падаецца, на намяканне распрацоўшчыкам на тое, каб яны дадавалі гэтага рэцэпты. Так, зараз раздуплюся. Трэба ўзяць гэтае, дадаць сюды браузер. Давай так назовем гэтае. Амаль без помылок написал тут назву. Окей, так. URL. Ось так. О! Что за нах? Ага, цікаво, то бо кіно не дає мені тут. Зараз усё вырашым. Зараз. Чакай. Захоп акна робім. І вось так. О! Вось так вы можете бачыць добра, правда ж? Вось так. Глядзіце, вось наше загадкавае возера. Нам тут трэба было замаляваць 22 лакацыі. На мой погляд, гэта было апошняе. Вось гэтае загатовачнае. Таму што, калі мы адчынім гэтую штуку, мы Алана пячору замалёўвалі. Памятаеце, яна ў нас была на сцежцы, якая каля хаты турбазы. Потым, вядома, турбаза непасрэдна самая, так, за сцяжочкам. Вось яна. Гэта замалявалі. Дамбу мы замалёўвалі, вядома. Так, амаль што вось тут жа і стаялі, дзе яно тут ёсць. Потым... так, вы ж бачыце мае пераключэнні гэтае, правда? Clear-cut. Так, вы бачыце, выдатна. Clear-cut. Гэта што за лухта? А, во, вы бачыце гэты знак? Мы стаялі вось тут. Гэта было зараз мы замалявалі. Так, гэта замалёвана. Dave's Quiet Place. Гэта што? Гэта пячора Дэйва. І яна ў нас дзе знаходзілася? Дзе яна знаходзілася? Яна знаходзілася каля бункера. Так, я ж там замалёўваўся. Хвіліначку. Дасягне 37 з 87. Ага. Напорна ресурсы полез. Не. Давай глядзець. Мапу, во. Во, паляна Дэйва, бачыце, замалёваная. Мы ж залазілі наверх, памятаеце, і я замалёўваў. Так, чакайце, а вось калі тут яно было так. А дзе Алан? Вось Алан тут. Так, чакай. Ты што, ўжо закіпела ўсё? Ну, давай яшчэ паўлітра. Так, вяртаемся. Вяртаемся да браузера нашага.
То бок мы Дэйва замалявалі. Deadfall Area замалёвалі. Вось гэтую хаціну. Хадзіў асобна. Замалёваў ужо ж? Ці не замалёваў? Deadfall Area. Знову давайте повернемся. Так, Паладин, ты там не палишь прозвище на панели с закладками у хроме? Та срать уже. На гэта все ведаешь. Так, сюды ходи. Зона пасток. Мы замалёвывали. Зона пасток. Зона пасток замалявали. Так, а то бачите, як цяжко гэта все рабіць, курва. Так, а дзе ты там на панелі? Гэта не ведам. Так, зону пастак замалявалі. Derailment. Чырвоныя вагончыкі. Так. Якія з рэек сышлі, замалявалі. Вежа разбураная толькі што замалявалі. Потым звычайная вежа на мінулым стрымы замалявалі. Ручай замарожаны замалявалі. Так, рыбальскія гэтыя хацінкі замалявалі. Выгляд на возера гэты замалявалі. Краявід. Шлях, сцежка гэтая. Яна каля хаты, правда ж? Так, вось мы тут пашлі да Дэйва. Гэта літаральна другое, што мы замалявалі. Так, лесасека, правда? Толькі што замалявалі апошнім. Так, апошні прыстанак Макса замалявалі. Гэта было сёння першае, што мы замалявалі. Чыгуначны тунэль. Вось цікава, мы ж каля яго замалёўвалі, а ён нам не паказаў пераход. Cave System мы замалёўвалі. Гэта ў нас да, як яго, Мілтона. Потым пераход на багну. Вось гэта там мы заходзілі ўнутр, замалёўваў асобна гэтае. А гэта пераход на шчыліну. Таксама замалёванае. Так. Гэта ў нас што? Гэта ў нас пагрузка. Гэта там, дзе жоўты лакаматыў стаяў. Замалявалі. Ой, апошняе гэта ў нас сядзіба паляўнічага замалявалі. Так, і гэтае... Што гэта? І возера гэтае замалявалі. Усё. Дзякуй Богу. Мы скончылі з... як яго? З загадкавым возерам. Адну мапу зрабілі сабе. Так, што я хацеў бы зараз? Зараз забіраем ваду. Забіраю паходню. Нават не хачу тут сядзець, пакуль у нас котка не раве, што мне вельмі падабаецца. Хадзем забяром дрэўца, якое мусіць там расці. На ўсяляк выпадак яшчэ возьму 2 галінкі. Было 2, стало 4. Так, ой, уважаюся, чаціка не бачу пакуль што. Так, маляваныч. Слухай, гэта добрая назва для стрыма. Я зменю гэтага руплівага картографа на маляваныча. Дзякуй, вельмі добрая думка. Так, гэта што такое? Тут нічога не засталося апроч тлушчу. Мы ў мінулы раз тут котку задушылі, памятаеце? А дзе ж гэта я... Кляновае дрэўца, якое неяк на мапу патрапіла, калі мы малявалі з вежы. Можа, яно там высока. Спадар майор выйшаў у чат. Увайшоў у чат. А ты пра што зараз? На антэна што гэта рэагуеш так? Я не бачу, каб хтосьці іншы у чаціку быў. Я ў правае вуха толькі што пачуў. А, гэта воўк.
Але я ніго не бачу. Ваўчына, ты дзе? А, во. Ну, добра. Зараз тут мы возьмем сабе гэтае дрэвца, занясем у нашу турбазу. А дзед нават і не ведае, што ў яго ў чаце сядзіць сапраўдны маёр. Чаму не ведаю? Вы такія цікавыя. Яшчэ да таго, як я выйшаў у Twitch. Ведаеце, колькі гэтых галадранцаў ашывалася? Жудасная колькасць. Якія спрабавалі і імя высветліць, і ўзрост, і дзе ты, і што ты, і хто ты. Карацей, брыдкія стварэнні. Так, Арсенбі, выбачаюсь, не хочу хваліцца, але у мяне адкрыта амаль усе дасягненні. А не, усе абсалютна дасягненні. Правда, стараўся адкрываць на найнізшай складанасці. Во, ну, бачыш. А некаторыя, дарэчы, ж дасягненні інакш і не адчыняцца. Толькі на самым нізкай складанасці. Халера, бляха. Гукі нейкія дзіўныя, я такіх не памятаю. У гульні раней. І я не бачу гэтага дрэўца. Якое на мапу патрапіла, а я тут яго не бачу нідзе. Дзе яго пілаваць трэба. Во гэтае зялёнае дрэўца, кляновае. Дзіўна, не? Ведаеш, на гэты конт, мы не пра тое, на гэты конт з гэтымі, бляха, капітанамі і гэтак далей маёрамі. Памятаю, што літаральна праз 2-3 тыдні, калі Вожак далучыўся да суполкі, ну, то бок падпісаўся там і ў чаціках вельмі доўга часта сядзеў. Вожак і Ян. Вось, дык ён проста праз 2 тыдні мяне вылечыў праз жонку. Так у чаціку і напісаў. А я ведаю, як ты выглядаеш. Як ты маеш на імя і гэтак далей. Так што, карацей, калі было ў кагосьці жаданне вялікае, то я ўжо даўно ўсё ведаю. Так, дзіўна, мне падаецца, я не збіраў тут гэтае кляновае дрэўца. Чаму яго зараз я не магу знайсці тут? Ну, дробязь. Так, ну гэта шэрых, хай бадзяецца. Чапаць мы яго не будзем. Так, што мы будзем рабіць далей? Загадкавае возера на гэтым усё. Я думаю, ведаеце што, чаму б нам не падацца на багну наступную. Мы б там пазбіралі рагоз сабе, шыпшыну рэйшу, каб у нас было дастаткова вітамінаў. Вось, і нармалёва там пабадзяемся, замалюемся. Там не шмат драпежнікаў, мы даволі лёгка даму рады з гэтым усім. Так, карацей, пішы ў Дыскордас альбо на сцеме, паспрабуем скаардынавацца. Добра, калі не забудуся, вырве. Я адзінае, што зараз не хачу займацца гэтымі арганізацыйнымі справамі. У мяне на працы вельмі шмат пытанняў ёсць, якія трэба вырашаць тэрмінова, і я проста забываюся. Вось, у мяне галава ўжо другі тыдзень забітая адным праектам. І я літаральна недзе на гэтым тыдні, падаецца, ці на мінулым тыдні. А, у нядзелю, так, у нядзелю. Я проста забыўся нават Ведзьмара перакладаць сесці. Проста таму, што сядзеў, працаваў 5 гадзін запар з гэтым праектам. Заманаўся, гэта добра. Вось. Ну так, дзяўбе, там ёсць пытанні.
Вось, і людзі такія сабе, і праект вельмі рызыкоўны, і мы на ўсё гэтае падпісаліся, і я просто перажываю, разумееш, каб гэта не адбілася на рэпутацыі, таму што, ну, блядь, просто аб'ектыўна сяджу, ацэньваю, што я раблю і хто як робіць там, і разумею, што ніхто не вінаваты, а па сутнасці гэта... Давай, гаўно. Падыходзь, кажу. Бачыш у мяне, што ёсць для цябе? Зассаў? А дзе другі? Хто там равёў другі? А, вось, стаіць ля. Цікава зараз іх глючыць. Бачыце, тут 3 ваўкі раснулася. Рэдкая з'ява, дарэчы. Я памятаю толькі 2 заўсёды ваўкоў, а тут 3. Так, я працую чалавек... Чакай. Я працую чалавек, які прывінціць пране грошай у крыпце. А, працую чалавекам, вывучаюся, дзед. Ты яшчэ не працаваў з рызыкоўнымі кліентамі. Ну, у цябе гэта твая праца, ты з імі стукаешся штодзённа. Я разумею гэта, тут не ў гэтым пытанні. А пра тое, што калі... Ведаеш, мая асноўная праблема, вось калі я кажу рызыкоўны праект, і чалавек такі сабе кліент маецца на ўвазе, ці партнёр лепей казаць, гэта тое, што калі чалавек наўмысна спрабуе табе зманіць, каб высілкі, якая робіць каманда, даліся яму бескаштоўна. То бок ёсць жа ж нармалёвыя людзі, якія прыходзяць з праектам, з патрабаваннямі. Вось, і ён разумее, што на гэтае патрэбна плюс-мінус столькі. Ён прыходзіць да нас, пытаецца, колькі гэта будзе дакладна. Вось, і мы яму кажам, дакладна гэта будзе вось так. Як гэта будзе выглядаць? І ён такі, окей, падпісваемся. Ёсць такія, якія кажуць, типу, вось вам А, Б, С, вось, і давайте рабіць праект. Окей, падпісваемся, ўсё зразумела, ўсё зразумела. А потым высвятляецца, што паміж А, Б і С існуе яшчэ, блядь, увесь алфавіт. І, карацей, вось пачынаецца гэтая піздагонія, як я вось у Вядзьмара учора чарпнуў слова новае ў лексікон. Піздагон. Вось гэта ён і ёсць. Ой, зараз мы рыбкі смажаныя сабе хлопнем. Будзе нам смачна. Так, я баць, злева канал рэкамендаваны у Камікадзе Деда 12, што? Камікадзе Деда 12К, я думаю, ён амаль знік з медапрацу. А хто гэта такі? Я такого не ведаю. Дзед, калі вас за гэта не пасадзяць, не завюць, гэта не рызыкоўна. Не хапала. Не хапала яшчэ. Слухай, навошта мне гэта ўсё? Адзем проста ў хату. Вось так бахнули. Вітамін С аднавілі. Будзем лягаць спаць. Так. Пойдзем у дрыгву, давай толькі падрыхтуемся. Бяроза. Бярозку хлоп. Вось так, яна карысная, нам патрэбная. Выдатна. Потым павязка не. А вось гэтыя жалуды так. Жалуды, калі раптам хто не ведае, гэта кава. Ну і плюс яшчэ там, адпаведна, усялякія стравы, якія мы сабе можам гатаваць. Сюды так, гэтак, дзве павязкі ёсць, не чапаем. Тут у нас што з'явілася? Ці мне падаецца, што штосьці з'явілася. Тут цёпла, ўсё. Ежы ніякай няма. Вось гэта. Так,
І... О, паходні. Расійскі блогер з'ехаў з РФ нават да вайны. Бо яму там пагражалі афіцыйна, неафіцыйна, але ў яго нервы вашатаны, это былі, каму он перастаў... Былі ўжо тады, таму я перастаў яго глядзець. Здзіўлена, што столькі чалавек яго глядзіць. Ну, так. Мяне дзівіць, хутчэй, ведаеш, іншае краху. Мабыць, гэта проста яд нейкі вычварэнец, бо я ж, падпісаны таксама на шмат каго. І вось амаль што ўсе, каго я гляджу, яны ніколі не мейнстрымныя стрымеры, назовем гэта так. То есть мне не падабаецца, калі стрымер сягае нейкіх, як гэта мовіць, чакай, бок не дасягае чагосьці, не дасягае ў сэнсе таго, што ён там мае 1000 штодзённы онлайн, а ў сэнсе таго, што ось ёсць нейкі этап, калі ён перастае быць сабою. Ён, тыпу, пачынае рабіць нешта, каб задаволіць аўдыторыю. Можа так. Крывалі нейкія, спадзяюся, зразумела. О, слухайце, дык мы можам яшчэ зрабіць сабе нажы з кіпцюроў. Ось, таму 12-тысячныя блогеры мяне ніколі не цікавілі. Яны нейкія, прабачце, але ідыёты. У асноўнай сваёй большасці. Вось. І паводзяць сабе неяк дзіўна. Крацей не цікава. Прыкачайце гандляра, ён прапануе на продаж таблеткі. А, так, ты ж казаў, Вадзім, на мінулым стрыме, слухай. Забудзьце таго галаўніка за вітамінозам, заадно выкарыстоўваючы квесты гандляра, будзеце выконваць дасягненні. Дасягненні падчас выконвання ягоных замоў. Дай падумаць. Бо ў мяне зараз ёсць замова на рэцэпт. Один. Таму што, тут, бачыш, ёсць гэтае дасягненне, руплівы картограф. Што ў нас тут яшчэ? Давай гадзінку паспім. Вось. І не ведаю, як яго з гандляром звязаць насамрэч. Мабыць, самае складанае. Мне падаецца, хай яно будзе так, як ёсць зараз. Так, мне патрэбны толькі, ведаеце, гэты... Пачакаем, яшчэ гадзінку. Мне патрэбна, каб было святло, каб я сабе падрыхтаваў усё, што неабходна мне у гэтым багне. Так. Гэта сохне, хай усё сохне. Скура сохне. Што мне трэба? Тут вось гэтыя кіпцюры. Раз, два, тры. Гэтыя, вядома, раз, два, тры. Падаецца, больш не варта з сабой цягаць. Так, і... Дарэчы, ваўчыная скура, крыху ёсць. Каб нагавіцы нашы гэта рамантаваць. А металабрухт я пакінуў там. Гэта я памятаю. Гэта я памятаю, так. Хадзім, скінем нашыя дровы. Так. Стоп. Гэта была кепская вада, ці што? Не разумею. Я ж толькі што падабраў 3 літра воды. Все, это был літр. Ты хер пойми его. Вось разумееш, зараз мы збіраемся на гэты на багну, і там мы можам зрабіць паралельна сабе ножы. Гэта зразумела. Што да чаго, правда ж? Вось, і там мне молат ляжыць, і ўсё ёсць неабходнае дзеля гэтага. А вось з гандляром я не ўпэўнены, што мы будзем паралельна неяк выконваць, таму што
з дасягненняў такіх, што ў мяне засталося? У мяне ёсць... Блях, тут да халеры мяса. У мяне ёсць з цікавых. Гэта усе рэцэпты прыгатаваць і знайсці 9 бункераў, я памятаю яшчэ такое. Але як яго звязаць з гандляром? Ну, хаве. Вось зараз у мяне ёсць квест пра тое, каб узяць у яго адзін першы рэцэпт прыгатавання ежы. У яго яшчэ павінна быць 2 рэцэпты. Далей там, калі будзем размаўляць. Вось, але чаму я не палез у рэцэпты? Таму што я паглядзеў складнікі, якія неабходны для іх прыгатавання. І паўсюль трэба там персікі, клён, ну, мяса, вядома, яшчэ. Вось, але самы прышпільны, які б мне дапамог з квестам у капальні Лэндена, гэта фруктовая каша, падаецца, яна неяк так завецца. І вось там патрэбна ўсё. А гэта я лепш знайду, калі буду лутаць усю мапу. А гэта лепш рабіць, калі мы будзем бадзяцца па ўсіх мапах, на якіх мы мала былі. Вось, напрыклад, мы яшчэ ў гэтым выжыванні мы яшчэ ніводнага разу не былі на чорным камні. А лакацыя велічэзная. Так, і гандляры бункеры гэта напрямую? Та ну. А ну, Вадзім, дай дэталяў. Там што, у яго ёсць замова пра бункеры нейкія, ці што? Спойлерыць? Так. Так, ну цікава. Ты зараз закінуў вуду. Вуду закінуў, тут трэба падумаць. Вельмі добра. Усушка утруска вады ў прамым эфіры. Не кажы, слухай, вода просто знікла кудысьці, я не разумею. Гандляр раўно бункеры. Так. Так. Вадим, я тебе пачуў. Я тебе пачуў. Так. Ну, хутчэй, калі так яно паварочваецца, то ў такім выпадку трэба будзе з наступнага стрыма рабіць не руплівага картографа, а менавіта гандляра замовы. Зараз мы тут карацей нажы сабе зробім. Вось, і, дарэчы, самотная багна. Сюды давай. Ага, 7 толькі. Ну, я пакуль дайду да фермы той. Я сабе гэта ўсё здабуду. Гэтыя вугельчыкі, бо ў нас там павінна быць іх шмат, каля 20. Так. Памятаю, што калісьці мяне тут падспеў гаўняк блахасты. Можна я вось так зраблю, каб ён мяне зноўку не спаткаў нечаканым. Так, карацей, мы сёння яшчэ будзем вось тут бадзяцца па багне і зробім сабе 3 нажы з гэтым, з пумаю, з кіпцюра пумы, так званая. І, дарэчы, яшчэ, Вадзім, чаму я вырашыў бадзяцца па руплівым картографы, гэта праз тое, што ў мяне дасюль яшчэ няма чырвоных інструментаў. Я ўсё яшчэ як бомж у гэтым сэнсе. Я толькі карыстаюся блакітнымі, больш нічым. Дзіўна, што я не бачыў ваўкоў, а ўжо павінна было быць 2. Я выйшаў не паеўшы, малайчына. Проста лепшы.
Так, пераахалоджанне. Так, убавне зайдзі ў бункер паглядзець, ці ёсць цэгла? Зараз чакай. О, чую. Хайди сюди. Чуєш ти? Я бачив твої вуші. Ці ён там есть і кого ці? Що він там робить? Блять, або ссаний погорок. Во. Так, усё. Там ще у нас напереди буде 2, подається, вовки. Так, зайсці ў бункер, паглядзець, ёсць цэгла, што адайшла ад сцяны. Калі ёсць, запішы па патрэбна гандлера, каб на будучыню ведаць, куды ісці. Цэгла ў сцяне. Добра, добра. All I can think about is food. Так. Слухайце, можа, варта было застацца каля гэтага ваўка, сабе яго пасмажыць. Бо зараз, бляха, дзеўчына зусім на гаўно сидзецца. Есці няма чаго. Так, табе ежы не трэба, то выкіну ваўка. Ну вось, бачыш, вяртаюся ўжо. Мне галава працуе не з вялікай колькасцю задач. Схільнасць ёсць, шмат задач трымаць у галаве, але не настолькі шмат. Так, сонейка маецца. Дасць Бог, распалім вогнішча без запалак. Атрымалася шыкоўна. Гэта лепшае на сённяшні дзень. Come on, little fire. Так, я бачу, нейкі вецер падымаецца. Схавайся. Man, this pack is getting kind of heavy. Двадцать 28, кажешь, так? Давай позбираем. Can you eat trees? Because I'm gonna. Так, 3 килограмм мяса. Ну, зусім малы. Ну, просто часто бадзяемся, і я так разумею, мы яго просто вынішчылі папуляцыю. І он тут не паспявае набіраць тлушч. Так, мусіць быць добра, не? 37, так, 46. Давай яшчэ, пакуль мы будзем чакаць, вось так зробім. Не падабаецца мне тое, што вось я бачу нейкі вецерок тут.
хадзім. Ну, прынамсі нам пацяплела. У нас пайшла ўгару тэмпература, пакуль мы там стаялі каля яго. І вецер, дарэчы, не дзьмуе. Вельмі прыемна. Так моцна, як і было. Лося нема, бо пам'ятаю, колись тут лось був у нас, якого ми так і не завалили, він просто зник. Так, у Адрадной долине є подлокація місця сварки. Так, спрачки нейкай. Скрыжаванне падаецца, не? Так, яно теж зв'язано з історією трейдера агулам, як брати глобальний сценар гри, гульні, якась канадська Твін Піксовщина. Добре, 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 добре. Усьо, ти мене переконав. Наступний стрім почнем трейдинг. Будем я то просто лічу раніше, що гэта шмат задач, які дає тобі гандляр. Ось, ти мусиш виконати. Ну, то бок ягоныя замовы, і ён там табе усё лепш дае замовы, і потым просто гэтая замова кончыцца. А тут выяўляецца яшчэ нейкая сюжэтка ё. Што тут у нас? А у нас усё тое самае, выжываем. Мы амаль дайшлі да фермы. Ну, хутка ўжо будзем на месцы. Трэба толькі будзе галінкі пашукаць, каб вогнішча распаліць. Дзіўнае пытанне, 52 струмень адно і тое ж. Больш, чым 51, дарэчы. Ты на ютубе можаш знайсці плейліст, колькі гэта ўжо стрымаў. Там будзе напісана. Менавіта па выжывачы, а не па сюжэтцы, бо па сюжэтцы, наколькі я памятаю, 20 там з нейкім хвосцікам. Вось, а па выжывачы, мабыць, гэта ўжо нейкі, ведаеш, 70-й, можа, 80-й стрым. У назве стаіць 52, нічога не ведаю, так? Not sure I can carry much more. Што такое? Табе цяжка, дзяўчына? Усім цяжка, разумееш? Вось ВРВ увогуле са злачынцамі працуе. А ты тут скардзішся. Ёй галінкі цяжка падымаць. Старая пантофля. Так, все, хопить. Идем. Дробными кроками до перемоги. Так, я, дарэчы, яшчэ вось на гэтай лакацыі ніколі не бадзяўся па выспах вось гэтых маленечкіх, па астравах. Памятаю, што там і лут ёсць, вядома, там і рагоза шмат, вось бачыце, там нейкае дрэўца расце. Всё гэта таксама трэба будзе пазбіраць, пакуль мы тут будзем бадзяцца. Зараз галоўнае гэта дайсці да фермы. Вось, скінуць усё лішняе, каб у нас кішэні былі пустыя. І пачаць шукаць усё неабходнае.
Бункер, наколькі я памятаю, можа Вадзім, дарэчы, падкажа, бункер на гэтай мапе, ён знаходзіцца каля вежы, правда? Радыёвежы там. На тым баку багны. І вось колькі, дарэчы, іду ужо па гэтай вось лакацыі, а яшчэ нічога на замаляванні не было. Я ведаю, што замалёўваць там трэба было вось туды падымацца, вось радыёвежа тая. Туды дакладна. Трэба будзе падняцца і замаляваць усё. Вось, але вось тут. Воўк. Ах ты гаўно, ён баіцца зараз. Ці ёсць беларускі адпаведнік слова джерело крыніца? Бо я чуў, што пан ужываў спалучнік крыніца святла. Бункер каля кузні на гары. Ага. Так, крыніца. Крынічанька. Гэта тое самае. Так, у мяне тут быў гэты. Тут няма нідзе распаліць вогнішча. Бо трэба замалявацца. Давай сюды. Каля кузні на гары. Як я яго прайшоў, бо я там шукаў, дарэчы, сабе, што з'есці. Так, баракі. А, ты яшчэ гарыш? Wonder if I can drop any of this gear. Віді 2. І 3. Калі не падымі. Кепска, што ён там пабег, паскуда гэткая. Яго б забіць трэба было. Не люблю, калі трэба рабіць такія рэчы, як замалёўкі, і яшчэ спадзявацца на тое, што табе сраку не ўчэпіць ніхто. А калі зараз налева ўгару будзе бункер? А, вось тут, вось на гэтай гары. То вядома, чаму я не знаходзіў яго тут. Бо я там падымаўся, калі шукаў аленя. Добра, зараз. Кішэні сабе. Сядзіба старога Спенса. Зараз мы сядзібу таксама замалюем. Поставім сабе вады, 2 літры. Хаця я памятаю, што вады ў мяне тут хапала. Можа, не трэба гэтым займацца зараз. Так. Ну так, тут до халеры у нас усяго просто ляжыць. І вады, і таго, і сяго. Ну, нават ёсць яшчэ рэсурсы нейкія. Так, падымай ногі. Давай галінкі сюды. Кінуць усё, так. Дзе печ? Падымай. 30 штук, выдатна. Это все знішчаныя факелы. Так, ходім. Чакай. Пусто. Агляджана. Гэта сюды. 1, 2, 3. Дзе скура? 1, 2, 3. Всё. Так, чекайте. І ось тут я скину все гэтае лішняе. Кацялок, спальнік,
Вось гэтае, вось гэтае. А не, гэта я возьму з собой на всякі выпадак. Хай будзе. Так. Вось я тут падымаўся, Вадзім. Вось тут і налево ішоў. Падаецца, мусіць быць адно і тое ж. Я, до речі, не замаляваў хату. Добре, давай так зробимо. Так. Так, у нас крыніца гэта лише пра ваду, а джерлом... Come on. Хвилиночку. Так. І, відповідно, замальовуємо ярмом. Надо не казати, гэта сядзіба. Так. Зараз, пример, повернуся. Так. Джерело може бути, наприклад, інформація для написання артикулу. І може бути... ну так само і до води. Джерело води. Цікаво. Больш універсальна гэта джерело у вас, карці. А у нас дзеля ўсяго толькі крыніц, наколькі мне вядома. Не поспел? Лох. 3 килограмма буду ведать. Так, бункер ты де? Шыпшына надта карысная, шыпшына мне патрэбна. Толькі чакаў, калі адкісне, халера жывучая. Так, чакаю, гэта пра што? Стоп. Я нешта прапусіў. Ага, дзіўнае пытанне, 50 адной тое ж так. Вось яно што. Лёха, ты зноўку троліш, ты зноўку чакаеш, калі гэтая дзяўчына памрэ. Ей-ва-ей. Вось ніякай падтрымкі, ведаеце? С такими сябрамі і варагоў не трэба, ведаеце? Ага. Калі не ведалі, то зараз ведаеце. Дзякуй, Вадзім. А вось і бункер. Так куды ты коцішся? Зараз мы там посидимо крышечку, поглядимо на стенку. Бо мне тут злили инсайт, кажуть, что тут цегла может торчать со стены. Слухайте, некі двухпокойові. Ну, як завсёды тут ніхуя нема. Цегла ляжить на подлозе. А у стене нічого нема. Ну, принаймні, я не бачу. Може так і мусить бути. Лыжкову. Хтось на стінку лыжку поклав. Добре, заходимо. Нема ні холери тут у гэтых бункерах. Так, ну, цікаво. Мне треба розпалювати, мабуть, так, слухайте. Ну, так складається. Патробной цеглы не бачно. Тут же ж не было, каб замалёўваць гэта, правда, то бок можна просто сысці. Каб не губляць час. А дзе у нас палова гэта ёсць? Ой, куды я іду? Халера ясна. Я памятаю, я там уваліўся двойчы. Ага, з аднаго разу было незразумела, што там нельга бадзяцца. Ведаеце, што я зараз зраблю? Я ўсё ж такі
падкрадуся да гэтага ваўка, які там бадзяецца. Бо ён мяне бянтэжыць крыху. Што ён проста існуе, што ён дыхае. Ну давай, падыходь. Паскудник, ну. Стрела трапила у снег просто. Так. Ведаешь что? Угу. Ходи сюда, ходи. Давай, малы. Так, было разок, калі ледь не адкісла. Ну так, было такое, да не разок. Але калі ты глядзеў ужо так. Ну нарэшце, дабадзяўся. Ты заспеў самы эпізод, самы цяжкі эпізод у ейным жыцці. Так, вяртаемся і што, робім ножы. 3 ножы трэба нам выкаваць сабе. А потым трэба паглядзець спіс лакацый, якія трэба замаляваць. Значыцца, бункер мы знайшлі, засталося нам сёння толькі замалёўка. Што нам перашкодзіць? У нас там 2 ваўкі можа быць на версіі, можа быць мядзведзь. Унізе там, на тым канцы чыгункі, і вось тут, разам з лосем тут, дарэчы. Потым там унізе 3-4 ваўкі. Ну, будем спадзявацца, тут галоўнае, каб шчэй на двор'е было прыемненькае. Добра, што ветру няма. Вось, і я так разумею, вось і гэтая хаціна патрэбная, бачыце, яна там пасярод балота стаіць. Так што, можа на гэтым стрымы і не паспеем завершыць, але вось у любым выпадку мапу гэтую дамалюем. Нават стрым дохне, а яна не. Жартаўнікі. Так, хадзі сюды. Печка, распальвай. Гэта бот Серёга. Шэры бот, ён жа шэры. Так, ось всё сюды. 2, 3, 4, 5, 6, 7, падаецца, вось так мусіць быць дастаткова. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На усялякі выпадак. Ну, потым паглядзім горн. Так, хадзі сюды. Вось гэта 6 кіпцюроў. О, май. Кінуць. Гэтае перапрацаваць яшчэ, папіць. Так, слухайце, а што ў нас наконт ежы? Тут увогуле нічога ж няма, правда? 95 пакуль што. Так, ну, у такім выпадку мне трэба вось гэтае скінуць, вось гэтае і вось гэтае. У такім выпадку хадзем мы сабе проста мяса на гэтае з 2 ваўкоў гэтых пазбіраем. Бо адзін тут унізе, другі там уверсе. Але нешта я не падумаў зусім пра ежу. Бадзяюся сабе, як гэты бляха турыст.
А што гэта стрым 4 хвіліны стаў, не ведаю. У мяне нічога не было. Ідзі, кажа, не звяртай увагі на ежу. Адлятаў было? Та вы шо, сур'ёзна? Ніхуя сабе. Вось гэта нумар. Не, у мяне нічога ніхто не пісаў, каб гэта чакайце. Зараз пагляджу АБС-ку. Ну, АБС-ка не піша нічога. Усё тыпу нарм, усяго хапае. 0 issues. Кава. Утвічае іншы погляд на гэта, ну, факт. Гэта проста ўжо усталяваны факт. О, 4 кіля, добра. Тлусты воўк. Зараз сябе з гэтай багнай прыцягнем яшчэ воўкоў бліжэй да нас. Каб потым за імі не паляваць. Так, 4 кіля, ну гэта прыблізна дзень. Пратрымацца можна на гэтым мясе. Так, не пазяхаць мне. У нас ще справ по самае горло. Мы там 6 пум задушили, нам трэба ножоў нарабіць. Можа 6 не рабіць, можа менш. Здаецца, 4-5 павінна хапаць. У нас гэта зараз у кішэні другі нож, то бок, ну, 3 яшчэ, і гэтага дастаткова будзе. А потым будзем проста раптам што гэтае нажы цягаць з сабой на тачылку. Будзем гастрыць на чорным камені дзе-небудзь, альбо на бухце. О, ляціць, ля. Бачыце? Зассаў. Нічога, бывае. Ты ж все роўно павернешся, ты ж все роўно мяса хочаш. Давай. Ну і куди ти побіг? Та що ти, блядь, здекуєшся надо мною, чи що? Ля, колькі іх тут набегла. Ну гэтая паскуда памрэ. Бо мы толькі зад прастрэлілі. Так, один унізе. Курва, залез у гэтую траву, бляха, і не выцягнуць пакуль яго адтуль. Давай бліжэй да мяне. Ой, паскуда ты, бляха. Блять. Добро. Так. Где ты? Покажися мне.
Так. Усё? Сядзіба старога Спенса. Мы замалёўвалі цябе. І той палез туды кудысьці, правда? Ну, няхай. Так, затое каля хаты мы ведаем, у нас яшчэ 2 ваўкію. Маецца на ўвазе мяса. Студіо Карна, вітаначкі. Вітаначкі, так. Зараз чакай, я толькі знайду, дзе я тут скідаў сваё мяса, так. This pack is getting kind of heavy. Тлушч сюды. Так, готово. Это сюды, смажем, добра. Ежа ёсць. Выдатна. Так, трэці беларус, які размаўляе беларускай на твоей памяти. Ты не правы. Чаціку, бачыш, 8 гледачоў ёсць. Я табе гарантую, што гэта далёка не ўсе украінцы. Так, 44. Бля, ну ты паглядзі, 141. Як так? Печка. Сюды давай. Ух. І гэта апошні 150, падаецца, ўсё. Так. Вось сюды. 3,6. А я не магу. Я не магу рэгуляваць, колькі мне рабіць. Ён будзе рабіць усё ўвесь гэты час. Зразумела. Зразумела. Так, што мы тады будзем рабіць? У любым выпадку нам мяса патрэбна. Так. Сюды давай. Вода. Добра. Давай нож. Оп. Полетели. It's dusk, so I can't be far behind. Один ёсць. Давай яшчэ сюды, хоп. Так, у Раліфа яшчэ 21 сядзіць, сапраўды, так, яшчэ у Раліфа ёсць да халеры. Не, калі што, студія Карна, ты паглядзі проста упадабаныя мае падпіскі, мае, гэта ўсё беларусы. Стрымеры толькі стрымеры, калі табе гэта цікава. Ён ўсё яшчэ рэплейсіт, ён учора казаў, што ён яго здаб'е. Ён так і не дабіў? Эскейпам можаш адмяняць, прагрэс павінен зберагацца. Добра. Паглядзім. Колькі? 8 гадзін яшчэ. Так, сюды. Стомленасць яшчэ маецца, але мы павінны зрабіць адзін нож. Праўда ж? Мне патрэбна... Так. Гэта апошні нож, дарэчы. Бо у нас 7 металабрухту. Так, дзе маё? Так. Кацялок, толькі не гэтак, а вось гэтак. Мне трэба зараз... гарбаткі. Давай яшчэ. Пайду зараз скіну. Ну, молат, мабыць, я тут таксама лепш пакладу, як ён быў. Колькі ножы важаць? Больш за палову кілаграма. Ну, в такім выпадку давай мы іх тут кладзем. Адзін, другі. Так. Тут што? Нічога? Ось гэта. А не, глядзі, 4. У нас ще ёсць магчымасць зрабіць сабе адзін ножак. Акурат трэці, які нам патрэбны.
Ці мы вытрымаем, ці не? Давай мы галинками распалимся. Вось. І ведаеце, што я зараз сабе вось так гарбатку зраблю, і мы пойдзем спаць. Эх, блядь, пагуляў бы, як што там не было грошай Газпрому. Ты лічыш, там былі грошы Газпрому? Я такого не чуў просто пра гэта. Студія Карна, можаш нейкую спасылку даць, куды глядзець? Так, я хочу вершик яго паслухаць дзіцячы. Вось так, давайте яшчэ 2 гадзінкі. І потым мы сабе зробім яшчэ гэты апошні нож. Ну, усю ноч прапрацавала дзяўчына. Так, 7 гадзінак, выдатна. Сюды давай і гатова, апошняе. Там буркоча нешта ў жываце. Гатуем мяса. Вось так. Усё. Так, сюды скидаем апошні нож. Давай інструменты. Дзе ты? Дзе молот? Хай ляжыць. Тут. І што у нас ще? Там скура была, падаецца, так. Тканіна, скура сюды ж. Металабрухт сюды ж. Ну і кепцюры таксама мы скидаем тут. Усё, я гатовы. Я гатовы ісці вандраваць, толькі трэба паспаць крыху. Что мы там мясо чакаем? Давай поробим пакуль что. Ось так. Так. Зараз шукаць балотных у проектах, калі найбільшы інтэрнэт-правайдер у нашай краіне належыць балотным. Про Киевстар. Ну, калі так, то вядома, гэта непрыемна. Але тым не менш, я ўсё ж таки кіруюся правілам таго, каб не падтрымліваць праекты, якія накіраваны выключна на тое, каб інвестыцыі гэтыя адбіваліся. Вось. Таму можа і позна, бо я гульню ўжо набыў сабе і лічу, што трэба будзе пагуляць. Усё ж таки гэта было не простое, што эканоміка вайны працавала, а простое, што ўсё ж таки беларускі праект з беларускай мовы па дэфолце. Але ўсё роўна, вядома, непрыемна. Вось Wargaming жа ж таксама велічэзная, добрая арганізацыя была. Пакуль не даказала адваротнае. Ну, прынамсі, мне даказала. Ужо не ведаю, як там каму. Куды не плюнь, паўсюль мусіць быць гэтыя грошы. Можа. Слухайце, ўжо сярэдзіна дня, а мы яшчэ тут, так? Наколькі я памятаю, трэба ісці зараз будзе да Пячоры. Ну, тут такое, былы топ, а мо грошай не з Газпрому. Так, і давай сюди цябе. Ось, я пакуль далей разбяру. Так, у любом выпадку нам трэба усё роўна яшчэ... ведаеце што, слухайце, у мяне ёсць ідэя наступная, каб мы яшчэ паспалі у гэтым месцы. А можа нават лепей у бункер падняліся, бо там будзе цяплей, чым тут без вогнішча. Я лічу.
Чаму? Таму што тут ветер, і калі ноч холодная, нам будзе холодно. Ўсё ж таки гэта не нейкі там сталкер ці штосьці падобнае, складанасць гульні. Тут уначы холодно. І мы спакойна сабе ўначы адпачнем у бункеры і пойдзем маляваць мапу. Так, 23 хвіліны. Пох, Макс ужо набыў. Ну так. Так. Можна і так паведаміць, што гэта пох. Бо грошы уплочаныя. 8 даляраў. О, не. У Польшчы, на жаль, раптам вы не ведалі, але у Польшчы цэннік на гульні ў Steam самы высокі па ўсім свеце. Разумееце? Самы высокі. Таму я набываў за 20, падаецца, даляраў. Ці 25 нават. Карацей, ён каштаваў 80 злотых. А калі падзеліце на 3,6, то будзеце ведаць, колькі гэта даляраў. Вось, пра што я кажу, пра тое, што нам бы мяса знайсці, ведаеце, бо вогнішча гарыць, хай гарыць. А мы сабе пойдзем мяса палупім. А чаму ў нас так усё ж кепска? Таму што у нас да халеры паходнікаў. 2 хай будзе. Вось, тут я скіну рэчы, якія мне не вельмі патрэбныя. Гэта вось спальнік, гэта, вось гэта. 37 пакуль што. Так, вады трэба скінуць. Так, што яшчэ? Па ежы, вядома, нічога. Усё, хадзем. Палутаем зараз вось гэтых ваўкоў. Мне, дарэчы, знайсці таго, які збег туды наверх з маёю стралою. Скуль жа ж ты з'явіўся? Гаўняк. Чакай, а як ён тут з'явіўся? Не. Ну гэта ж не можа быць са стралою, праўда, у срацы? Не можа. Вось так, вось выкарыстоўваем гэтае. Цікава. То тут было, атрымліваецца, 4 ваўкі? Ці як гэта разумець? 5 кіляў. Гэта сур'ёзны воўк. Так, я жыву ў Швейцарыі, і аккаунт украінскі мяне на руку пляці. Ну так, так, я ведаю, што для Украіны таксама даволі нізкія кошты. Ось так, ще, слухайте, толстые вовки были, нагуленные. Так, 3А, 10, 70 евро баксов, 64 вовки и 1 пуф. И 1, сука, сапраўды. Так, ну что, тут бачишь, я тут мясо несу. Ты где? Паскуда шарая. Кудысьці збег, куды не зразумела. Херова, што тут рэльеф такі сабе. Будзеце вось тут менавіта стаяць, паляваць. Бо ён як з-за гэтага пагорка можа выскачыць і ўсё табе дупу надзіра. Так, ну гэта я так, дарэчы, мяса і проста сюды прынясу.
Можа штосьці нават пасмажым. Вось так. 17 хвілін. Неяк дзіўна, дарэчы, што ў горне немагчыма зрабіць два месца, каб ежу гэту гатаваць сабе. Так, там у нас паскуда гэтай... А, там два. Занадта шмат кругачоў для аднаго ваўка. То бок, хутчэй за ўсё, там другі памёр, які са стралою ў срацы. А той проста збег. Так. Падымаемся. Так, у мяне дупа з цього гарыць, што на буржуйках одно месца. Ну, просто маглі б зрабіць два ўжо, там же ж хапае месца, каб другую патэльню ці штосьці паставіць такое, ведаеце, там шугайнік той же самы. Воля, падох. І страла ляжыць побач з ім. Так, колькі там у нас? 10 кавалачкаў мяса. Ну, павінна хапіць на першы час. 10 кавалачкаў гэта прыблізна 3 дні амаль што. Ну, 2, давай так, усё ж таки 2 дні жыцця. Можна пратрымацца, будь якая там завіруха, ўсё роўна пратрымаешся. У паветры вісіць. Эх. Long Dark Interlands. Так, чугайнік я паднёс, так. Адзінае, што мяса там стаіць. Ну, трэба прыгатоўваць яшчэ, потым пойдзем у пячоры спаць, мабыць, на той бок. Трэба яшчэ спраўдзіць спіс кропак, якія трэба замаляваць на гэтай лакацыі. Упэўнены, што гэта будзе вадаспад вось той. Трэба будзе падняцца кары пазбіраць, гэта вельмі слушна, таму што кара нам патрэбная. Вось, ну... Там, дзе мядзведь, мабыць, тое возера, на вежу, вядома, трэба будзе падняцца вось гэта. Ну, вось, бачыце, там гэта яшчэ вежа таксама замалёўваецца. Вось гэта, якая яна абрынутая. Так, усё, хабар свой гэта збіраем. Давай сюды. 18 хвілінок. Так. Можа лягаць па гадзінцы паспаць. Яно ж не павінна згарэць за гадзіну. Так, добра. Яны ў чырвонай кніжцы. Пакіне спакой, кажа. Гэта ваўкі. Ворагі. Так, туман пачаўся нейкі. Хай сабе. Так, і ўсё, мабыць. Мабыць, я нават не буду чакаць. Ці можа яшчэ адзін кавалачак пасмажыць. Бо бачыце, у нас тут амаль што ноч. А нам ще трэба прайсці туды, до пячоры. Ты пра пуму? У чырвонай кніжцы? Не ведаю. Першы раз чую. Ось так. Хлоп. Кавалак мяса, шмяк. Гэта з'елі. Так, у мяне адзін кавалачак вугалю, таму я заберу адзін адсюль. Так, две паходні ёсць.
Гэта мы зоймемся там у пячоры. Расцерушыць, і гэта расцерушым там ужо. Я ж нічога лішняга не ўзяў, правда? 31. Так, мне толькі трэба выспацца як след. Все, ходим потиху. Ворог толькі яна тут, а на чужой зямлі, як маскаль. Так, Лёха пачаў пазней стрым, скончыш у 14. Цябе, Лёха, з 9, але так. Скончу пазней таксама. Бо сёння аўторак. Можна гэтак зрабіць. Чакай, куды гэта я? Я ж памятаю, што быў больш такі пад'ём звычайны. Чаму гэта так высока зараз? Это просто я, як заўсёды. Не той кірунак абраў краху. Так, кожны дзень плюс 30 хвілін доўгу, і гэта ўсё до 15 гадзін. А ты, бляха, эканом персанальны. Так, смецце сваё прыбраць. Все, ходим. Так, я только что побачил, что пиша сон, температура 72 градусы. Дзяўчынцы нармалёва спаць при 73. Так, чаму не? Упэўнены, что нармалёва. Так, это у нас олень. По абрысах. Занадто высокі. Давай, бяжы наперад. Не туды ты побегла, ну, козулька ты моя. Трэба туды, бо там, магчыма, воўк ёсць. Дарэчы, у мяне ёсць сумневы, што яны мешкаюць у Канадзе. Мне здаецца, жывуць у Канадзе, што паўночная мяжа. Гэта Арагон. Ну, слухай, гэта ўжо занадта геаграфічна, мне падаецца. Я так не разбіраюся ў ландшафтах. А чаму? Адкуль такія думкі? Бо калі складаць меркаванне па архітэктуры, вось будыначкаў, вось і гэтак далей, то я б не сказаў, што гэта нейкае мае адрозненне Канада ад Злучаных Штатаў. Тут гэта не паказнік. Рэчкі горныя, ну, шмат дзе ёсць. У Канадзе, мабыць, іх больш, таму што ўсё ж такі ледніковая зона, як ні круці. Што гэта ў нас тут? Таксама смецці нарабілі? Мне падаецца, мы тут ваўка палявалі калісьці, не? Таму вогнішча палілі свае сабе. Арэал памяшка... А, дзе па гэтым... Па арэале распаўсюду пумы. Ну, АВ. АВ, можа быць. Але ж... Ага, гэта ён труса душыць. Хай душыць. Хай душыць, але не. Мы яго завалім, пакуль ён там будзе трусам вячэраць. О, дзякуй Богу, гульня, дзякуй табе велічэзна, што ты мне даеш магчымасць падысці да яго і ўбачыць. Як яны яго баяцца, ну. Ну, бля, ай. Всё, лук гэты кончыўся.
Давай, наступны. Ля, двоіх задушыў. Ты паглядзі на гэтага. Ашалела. Лёха. Якой халеры ты мне мозгі выносіш за гэтых трусаў? А вось гэтай пачварніне. А? Як гэта называецца? Курва, перакрывае мне адыход. Ты паглядзі на яго. О, зараз будзе кепска, слухайце, зараз будзе паўночнае ззянне, і гэты павернецца і уваліць мне. Чуеце, пачынаецца? Во-во-во-во. Зялёная. Так, а прататып вялікага мядзведзя гэта Ванкувер. Я на гэтай складанасці схоўкі ёсць, што рэдрон перадатчыкам шукаецца. Ёсць, так, ёсць. Усё гэта ёсць. Бо сюжэтка ж ёсць агульная. Яна на будь-якой складанасці ёсць. І рацыя шукае ўсё гэтае. А, няма прынады. То бок мы паднялі трупы трусаў, а трусаў няма. Як гэта? Так, ну все, дапаўзлі. Я вось толькі не разумею, ці тут... Тлушч. Ці тут у нас ёсць магчымасць спокойно отпочить. А что это у меня тут? Камизелька. Так, вось наше вогнище. Ну все, можем лягать спать. Зараз толькі мы проконтролюем, каб у нас усё было. А менавіта трусы мяне цікавіць. Так, падняў 2 трупы трусаў. І ніводнага няма ў інвентары. Так, знішчаны лук сюды. Так, колькі тут схоўкаў знайшоў, бо я на гэтай лакацыі не шукаў. Я таксама. Я у любым выпадку, ведаеш, мы гэтым займаліся, калі шукалі бункер на 2 лакацыях. Гэта было абсерваторыя. Штось яшчэ, я ўжо не памятаю дакладна. Недзе яшчэ, то бок мы шукалі бункер, адпаведна пераключаючыся паміж 32. Переключаюся паміж 2 гэтымі моды рэжымамі. Пошук бункеру альбо пошук схоўка. Вось. І там мы знаходзілі. Ва ўсіх была лухта. Нічога там не было карыснага. На гэтым узроўні складанасці літаральна нічога няма. Таму я і не засяроджваўся на іх пошукі увогуле. Яно гэтае не варта, таму што трэба, каб лакацыя была зачышчаная. Блядь. Блакітнае ўсё прыгожае, вядома. Але ж гэты цынга гэтая паскудная. І гарбату пілі, і гэтыя пілі. Ай, карці. Давай так, 5 гадзінок. Так гэта не трус, а хто гэта? Чакай. А, знішчаны лук чаму не прапаў? Тоже його ведае. Шкоўна. Нас тут яшчэ патрымаюць. Так, ну гарбату трэба піць, а з іншага боку не хочацца. Ну давайте так зробім. Мы гарбатку будзем піць толькі калі цынга дарасці хаця б да паловы. Бо лепей бы павярнуцца да загадкавага возера, паесці рыбы проста. Ну, на мой погляд. Так, пакуль яно тут вые,
давай глядзець, якія лакацыі нам абавязкова замалёўваць. Так, сюды адчыняем, гэтае глядзім. Так, гэта ў нас возера, гэта не тое, гэта не тое, гэта не тое. Дзе нашая багна? Во. 14 лакацый. Банкхаузы. Гэта ў нас гэтае мы замалявалі. Цікава, што яна першая. Потым наступнае гэта будзе што? Хэт-крик. Хэт-крик. Ага, гэта мы праходзілі вось тут. І не зайшлі сюды. Добра, гэта калі мы будзем падымацца на вежу. Радыёвежу. Так, а чаму яна так выглядае дзіўна? А, не, гэта іншая вежа. Гэта вось пераход да пячоры, якая вядзе да кары. Так, гэта зразумела. Гэта што? Гэта ў нас Марш-Ридж. Марш-Ридж гэта па-нашаму як? Нейкая верхавіна. А вяршыня чаго? Марш-Ридж. Гэта мы тут каля крынічанькі, гэта праходзім пячора, выходзім тут і недзе агляд на гэтую тэрыторыю. Падаецца, мы вось тут выходзім з пячоры і бадзяемся, тут шукаемся, не? Пакуль не ведаю, пакуль не зразумела, дзе гэтая лакацыя знаходзіцца. А оверлук гэта я ведаю, ён на вежы, так. Вось мы зараз знаходзімся ў пячоры. Чакай, вось тут мы знаходзімся, каля гэтай паваленай вежы, нам трэба будзе павярнуцца і тут замалявацца. А мы зараз пойдзем вось у гэты бок, вось так. І ўжо потым сюды. Так, Old Spence, гэта мы замалявалі. Так. Poacher Camp. Так, гэта вагоны, якія стаяць чырвоныя. Зразумела. Short Wave Location. Гак, гэта ведаю, мы таксама замалюем. Трэба будзе толькі падняцца. Tower West. Гэта мы зараз вылезем, замалюем, калі нам не перашкодзіць гэты воўк. Short Wave Tower. Muskeg Overlook. Чамусьці North? Гэта што? Гэта пераход на адную, гэта мы ўжо зрабілі. Cave System. О, мы гэтую сістэму не замалявалі. Ах ты, курва. Яна там унізе будзе. Мы праходзілі паўз яе, я не падумаў, што трэба замаляваць. І да Мілтана яшчэ таксама. Чакай. Ну, вось гэта мы зрабілі. І вадаспад. Чакай. Крыніцу памятаю, а вадаспадзе... Дык ён жа ж каля крыніцы гэтай. Waterfall. Карацей, вось тут вось атрымліваецца 1, 2, 3, 4. 4 малюнкі трэба рабіць, ачмараць, вось яны ўпіхнулі сюды. Цікава, што вось тут нічога не зрабілі. Нічога цікавага. І, дарэчы, на астравах гэтых таксама не халеры. Не падаецца гэта дзіўна? Што не матывуюць людзей шукаць штосьці на гэтых астравах. Да. Так, вяртаемся. Ну, што за чацерство? Хто там ужо вінаваціць мяне, у чым воўк іх дажраў? Нулі, паходу, былі. Так, ну, то проста не ведае. Сапраўды, калі ваўкі іх дажраюць, дык яны проста з нулямі ў інвентар нават табе не падаюць. Ну давай ужо, ну сярэдзіна дня. Сука. Пачакай гадзінку яшчэ. Так, добра, хадзем.
чым расцяжэнне ў нас. Так, чаму у нас так шмат вагі? Я не разумею, таму што, мабыць, у нас 34, так, вугельчыка. Сапраўды. Ля носіцца. Гэта ён мяне пачуў, ці гэта ён... Ну, гэта ён мяне чуе, так. Бо ён бегае, нібы баіцца. Але ж як далёка мяне пачуў, праўда? Што ён пачаў раўсці і бегаць туды-сюды. Так, якщо у скриню класці прадмет 0, ён мусіць прападаць, так? Там може не 0, не, там было намалявана 0. Там было намалявана 0. Во. Так, ну таким надвор'ем бадзяцца не вельмі добра, правда? Але мы мусім. Памятаю, што у нас там I need to find food. на пячоры той, дзе крынічанька гэтая бяжыць, у нас там на той пячоры ёсць мяса. І мы сабе зараз ще здабудзем мяса. Хо-хо-хо. Адзі сюды, мой маленечкі. Мне трэба тут зрабіць прыпасы, ведаеш? Так. Падзі сюды. З 4,8 пойдзе. Зараз мы тебе залутаем, пойдем у пячору, приготуем. This pack is getting kind of heavy. Пойдем туды. Бо я не люблю такое надвор'е супраць ветру ісці, яно такое сабе. Там у нас наперадзе будзе таксама 3 ваўкі, я памятаю. На падножжы гары яны будуць выдацца. Вот так крыху нас затрымаем. А так мы хаця б зараз з'емо штосьці. Дзе гэта паскуда, якая бегае? Ён хутчэй за ўсё збег занадта далёка. Так, уставай на лыжы. У Менску снег пайшоў зноўку. Нішто сабе. Фітнесом займаецца. Ну так, я бачу, што ён як пайшоў, дык і не спыніць яго. Так, 5 кавалачкаў у нас. Добра, што ёсць яшчэ дровы тут. Зараз сабе прыгатуем. Можа пашчасціць, ды знікне гэтая бляха паскуднае надвор'е. Патрэбна было яе назваць Астрид. Сумін. Не Астрид, а Сумін. А чаму Сумін? Спенсер памёр ад радыёвеж. Сапраўды. Апраменьванне там такое. Не дай бог, як кажуць. Сюды. Адзін пакінем сабе. Так. Вецер сціх. Выдатна. «51, 48». Усё. Падзем. Калі ўжо вецер сціх, то, адпаведна, мы зараз вось гэты кавалачак хлопнем, а гэты кавалачак пакінем тут. А тыя кавалачкі два хай ляжаць на сваіх месцах. Усё.
Пашыренае вельмі карэйскае імя. Я зразумеў. Зразумеў. Ну, лакацыя, ведаеш, тут все ж таки лакацыя такая. Вось тут алень, дарэчы, базяецца адзін, а да гэтага моманту, мабыць, толькі адное месца, дзе ён мог быць яшчэ. Гэта вось на шляху да той радыёвежы. Давай яшчэ пазбіраем галінкі на ўсялякі выпадак, каб крышачку было. Стрым падаў? Ну, колькі мне вядома, не. Так. Тут быў, можа быць, яшчэ адзін воўк, я памятаю. Ён там ёсць. Там пасля дрэва плато. На плато таксама бывае воўк адзін. А, дарэчы, Вадзім, табе не было сумна гуляць у гульню і выконваць дасягненні на нізкай складанасці? Бо, як на мой густ, ну, такое. Калі ўсё лёгка, калі ваўкі не страшныя, мядзведзі не страшныя, тыя самыя пумы, яно неяк губляе цікавасць, мне падаецца. Дарэчы, мы на гэтай вось выспе яшчэ не былі. Не заходзілі на яе. Так, адносна цёпла, гэта добра. Вось тут можа быць воўк. Часам тут нараджаецца, бо тут ёсць гэтыя курапаткі. Ён ці то знізу падымаецца да іх, ці то адкуль. Вось чуеце, яны кохкаюць. Ну добра, зараз няма. І добра, хадзім сюды. Там што на лёдзе мядзведзь? Вось там, бачыце, па цэнтру. Ну, нібы так. Нібы мядзведзь. Так, ну мы тут, слухайце, калі захраснем. Вядома, што нам трэба ісці зараз вось туды, па рэчцы ў пячору. Там ёсць у нас сховішча. Спакойна, можна там начаваць жыць. А вось адсюль. Гэта ў нас шлях куды ідзе? На разбурную чыгунку, падаецца. Або калі раптам зараз пачнецца ў нас завіруха, то на разбурную чыгунку можна будзе схавацца. Там проста прасцей прайсці падчас завіруха. А з іншага боку і тут не складана. Давай мы вось так паспрабуем. Пераход замалюеш? Так, замалюю. Замалюю, дарэчы, там нейкая была схованка, я і не ведаю, не знайшоў. Адзем. На скотч. Так. Чакайце, што вы там, што за дапамога пенсіянерская ўжо пайшла нейкая? Што за размова, што за актывізм? У чаціку распаўсюдваеце. А мне падаецца, вось тут мусіць быць, на гэтай засідцы замалёўка. Не? Гэта ж усё ж такі кропка цікавосткі. І, ну, карацей, давай паглядзім. Зараз сваё смецце падбяром. І так, гэта камель, добра. Я спужаўся крыху, напружыўся. Убачыўшы яго, падумаў, што гэта мядзведзь там вушы падняў.
Так, не, я гуляў на персаналізаванай складанасці. Выкручу на максімум мядзведзяў, лесовых ваўкоў, пум вымыкаю в адзіночных ваўкоў, клаустрафобію, максимальную генерацыю здароўя. Вось яно што. То бок не лёгкая была складанасць, а кастамізованая. Зразумела, у мяне, дарэчы, у чаціку таксама з Украіны Сергей заходзіў, хлопец такі. Дык той пісаў, што... Ну, давно чамусьці не было, але... Ну так, дарэчы, глядзіце, бачыце? Ніжні гэты. І тут у нас расыцца мядзведь. Бо косткі ляжаць. Добра, давай замалюемся. Сюды. Вось, дык той рабіў складанасць не проста сабе пакуты, а ён яшчэ, тыпу, па ягоных словах, ніякай вопраткі не рабіў. Вось. Ну, то бок, пашыць, можа, і пашыў сабе нешта, я там не удакладняў умовы ягонага ўжо існавання ў гэтым свеце, але тыпу, як нараджаешся, дык і бяжыш, пакуль у цябе ёсць магчымасць, а вопраткай не карыстаешся іншай. Ну, там тканіну знайшоў, абмоткі зрабіў гэты і ўсё. Як належыць. Каб не адмарозіў сабе чагосьці. Вось, а ўжо калі ёсць магчымасць пашыць, то... Не, слухай, вось гэты момант памятаў дакладняў, то бок нават і шыць ён сабе не шыў. Карацей, жыў вось у такіх умовах. Надспартанскіх, я б сказаў нават. Wonder if I can drop any of this gear. Хтосьці, я чую, бадзяецца, шапоціць сваімі ногамі, лапамі па снезе там. Так, добра. Гэта пазаду засталося, давай наперад глядзець. Дарэчы, дзіўна, што пры такім надвор'і ў нас усё добра з тэмпературай. Мы ўсё ідзем і ідзем, а ў нас нават уніз не паўзе. Нават не пачынае. Так, вось туды трэба будзе залезці, замалявацца. А гандляр і Рюдзігер упрыгожваюць быццё, жыццё, я так разумею, гульні. Чакай хвіліначку, тут можа быць воўк адзін бадзяга. Усялякі выпадак. А во, затока. Локацыя называецца затока. Так, я хацеў, каб было усе рэчы і рушні... О, добра. Прыемненька. І стрэльбы, і пісталет, але не разумею такія бомжавата выжывання. Ну, проста людзі кайфуюць ад складанасці непасрэдна выжывання. То бок, ад дасведчанасці ў гульні, калі ты ведаеш абсалютна ўсё, дзе што знаходзіцца, дзе што генеруецца, дзе што, скажем так, верагоднасць з'яўлення таго ці іншага прадмета. Вось. І гэтыя веды яны карыстаюць і кайфуюць ад таго, што іх атрымліваецца. Я іх разумею цалкам. Гэта як гуляць альбо ў Тетрис ці ў шахматы. Вось хтосьці адное абірае, а хтосьці іншае. Вось неяк такое параўнанне. Годзе, так мы і да галандскага штурвалу дойдзем. Так, вы там у чаціку зусім ашалелі, мне падаецца. Так, вось вадаспад, які мне трэба было замаляваць. Потым мне кажуць, што... Так, гэта затоку я замаляваў. Потым мы сюды падымемся. І замалюем вежу.
Але мне падавалася, што яны яшчэ казалі, што тут ёсць нешта на замалёўку. Мне трэба, каб пячора патрапіла, вось вадаспад ёсць, і пячора патрапіла на мапу. Ты ж патрапіш? Не, не патрапіла. Чаму? Вось жа яна перад табою. Лахудра ты п'яная. Вось жа ж, пячора, курвіска ты. Бачыш ці не зараз? Зараз убачыў. Хадзем. Так. Man, this pack is getting kind of Старога яшчэ заклініць. Ну, чаму не? Усё можа быць. Як там наша бляха расце? Яшчэ шмат. Пойдзем пазбіраем зараз кары сабе. Дарэчы, тут павінна быць усё ж такі яшчэ крышачку вугалю. Хаця мы збіралі, падаецца, тыдзень таму, не? Не. Вось і ёсць. Это что такое? Мистер Бит, 8 біт патата, вітанашкі. Дзякую велічэзна табе за біцца. Ты ўсё закидываешь и закидываешь. Так, вось тут ёсць вугельчык. Ну, ходим сюда. Так, это высохло уже. Давай, скидай. Все, скидай. Так, давай сходим туды, подберем там, что было. Звычайно, 1-2 кавалачки вугалю. О, вось гэта ўраджай. Кажу 1-2. Так, але 801 дзень, мабыць, фініш. Я выйшаў з будынку, глянуў направо парадак, глянуў налево парадак, паўсюды. Паўсюды ўсё добра. Вось менавіта я праз гэта і не стрымеў, і не гуляўся больш на нізкай складанасці, таму што стала сумна. Надта прадказальна ўсё. Чаму б не? Я не супраціўляюся, ты не падумай. 8 біт патата, ніколі. Ты нават не разлічвай на гэта. Я просто ад усяго сэрца дзякую табе за гэтую падтрымку. Пойдем туды, пазбіраем зараз кару. Потым павернемся, замалюем вежу. А можа не, бо ўжо вечар, наколькі я памятаю. Трэба будзе ў гэтай пячоры крыху пасядзець. Давай мы вось тут. О, тут у нас, бачыце, яшчэ алень ёсць. Вось так. Ну, я ўжо запалкаю буду распальваць вогнішча, тому што тут ніяк інакш. Аго, грэбень на балоце. Грэбень ёсць. Вось яшчэ туды пройдземся крышачку. Вось мне падказвае, што там таксама можа быць нешта. Пусто, пусто.
Так, галинки мы позбираем. Так, балуешь ты его. Так. А чакай, як вы гэта ведаеш, Лёха? Адказаць табе, як гэта звычайна робяць дзеўчыны гэтыя. Looks like night is coming. Як іх называюць? Тарэлачніцы, талерачніцы гэтыя. Навошта? За што табе гэтае ўсё? Ён такая бояўся, такая цікавая. Ось. Я табе таксама адказваю. Бо я гэта заслугоўваю. Ён мяне не балуе. Так, а там гэтага не трэба хлопца замалёўваць. Які ляжыць там самотна. Як ты, хлопча, тут? Не дачакаўся кагосьці ці чагосьці? А, так. Во-во-во. Я, на жаль, так не умею яскрава і выбітна пра гэта распавядаць, што я чагосьці там варты і заслугоўваю на тое ці іншае, але вось. Адказ на твоё пытанне вельмі выдатны, мне падаецца. Сядзіш сабе, гуляешся ў гульня, а табе яшчэ капейчыну закідваюць. Прыемненька? Так, сюды, туды. Галінкі ёсць, а кары нема. Wonder if I can drop any of this gear. А зараз уже чакай. Дарэчы, я падыходзіў да краю, мне падаецца, што так. Я там каля края праходзіў. І мне не паказала, што можна штосьці замаляваць. Давайте у той вось закуточак пакуль збегаем. Ледзь не прапусціў. А я думаю, гэта толькі расейскі што? Тэрмін? У нас чайкамі такіх называюць. Я паколькі не знаём з мясцовай фаунай, то я табе адказаць і не магу, як у нас называюць. Так, чакай, пячору прапусціў. Можа, і таксама трэба замалёўваць. Вось. Не, нічога не трэба. Ну не трэба, дык не трэба. Пойдем туды. Чайкі, не чайкі. Сутнасць-то адна і тая ж, правда? У незалежнасці ад гэтай нацыянальнасці. Яны паўсюль існуюць гэтыя пачвары. О, тут же ж у нас пераход на Мілтан. Вось што трэба замаляваць. Ой, ці паспею я, слухайце. Так, старый чайка. Старая сівая чайка, так. Так, ось наш пераход. Оп, і замалёўка. Ой, дзякуй Богу, паспелі замаляваць. Да ночы яшчэ. Вяртаемся. Я хочу ўсё ж таки туды патрапіць, на той закуточак, ці там варта сядзець нам. Штосьці шукаць будзе, калі будзе, но дзень, і мы там нешта замалюем.
бо у нас ежа ёсць, ваду напарым зараз сабе. Яшчэ зробім свае кары і гэтак далей, карацей. Няблага будзе. Але штосьці мне падказвае тут... Тут жа ж па сутнасці зрабілі гэты закуточак для таго, каб можна было павяртацца не праз печору. Падаецца гэтак. А па каменьчыках, вось бачыце, тут такое месціка на вадаспад выходзіць яно. Вось яно. Вось, і тут усё просто так, скок па каменьчыках і надол. Ідзем. Трэба ўзяць 2 кавалачкі мяса і пасмажыць яго сабе. А, цемрава, ні халера не бачна. Так, простое слово караціў 2,5 разы. Ну так. Значна лепшае. Oh, I've never been so hungry in my life. Так, давай збіраем свой уголь. Раз, два. І бяжем сюды. Мабыць, пойдзем уніз. Kinda heavy. Усё роўна мы зрабілі ўсё, што мы хацелі тут. Так, ё такі беларускі стрымер расійскага розліву Стралок. Ён там экстрэмальна выжывае. Стралок, знаёмае штосьці, слухай. Падаецца... Не, але Сергей пісаў украінскую, то бок ён з Украіны. Я памятаю, што я ў кагосьці бачыў фармат тыпу 100 дзён пражыць, не карыстуючыся там тым ці іншым. Вось. Але я не памятаю, ці гэта быў... Ён расійскамоўны быў у любым выпадку. Не украінамоўны. Але Стралок сапраўды нешта знаёмае, мабыць, і глядзеў нешта з яго. Так, прыхавай, падпалі. Распалі стопе. Мне гэта вось трэба. Гэта хутчэй за ўсё. Ён і ёсць. Ну так, мабыць. Штосьці такое памятаю. Я ж таксама, у прынцыпе, ўжо гадоў колькі. Ну, 3 дакладна. Намагаюся не карыстацца расійскамоўным кантэнтам, нават гульнявым. Так, гадзінка. Што ў нас па вадзе? А вады трэба напарыць будзе сабе. Так. Вось тут мы будзем лягаць спаць. Ну, давай. Давай. О. Так, добра. Дробны кавалак. Давай 2 літрыкі. Пакуль будзем чакаць ваду сваю, трэба будзе зараз падкінуць. І вось так. Зараз наробім сабе во. Бяроза у нас до халеры зараз, так, 40 хвілін. Так, середзіна ночы. Выдатна. Рэйшы ёсць. Ух ты, рэйшы мы багата назбіралі. 1 хвіліна.
Добре, так, і шипшина ще. Скільки? 14. Значить, це можна зробити рейшу одною. Я зараз собі, мабуть, рейшу за пару, щоб вітамін С відновити кришечку. I'm not sure I can carry much more. Тільки треба додати. Угу. Де рейшу вам. Так, шипшина, шипшинщина. Трошки інше, але так. Все, выпиваем, лягаем спать. Поели, попили. И в добром гуморе чекаем раницы. Що женщина? Так, ще годинку, мабуть, ніяко поспім. Кому у нас раніца там почалася нормальовая, а не змрочная. Так. Я ось думаю, ці варто з собою вуголь тягати отсюль. Або ці варто, слухайте. Давай, поднимай. Что у нас там у кишенях? 3 килограмма. Ну, гэта вось гэтыя вугельчики мы з собой тягаем. I wonder if I can drop any of this gear. 78. До речі, хутка з гэтымі бляха-замалёўкамі мапы, хутка у нас неяк вытрачаецца гэтая бляха. Трываласць лука. Што ты не рабі, але ж шмат гэтага клёну патрэбна, каб тут выжываць. Потым прыйдзецца, калі ўсё скончыцца, каб дажыць да 1000-нага дня, то прыйдзецца недзе там каля шашы прыбярэжнай булкамі сваімі совацца туды-сюды. Штосьці падобнае. Бо інакш клён ніяк не здабыць. Дзе ты новы стрым пачаў? Не. Нічога я не пачынаў. Ты што, здурнеў? Што, зноўку стрым адвальваўся ці што? Хлопцы. Що за халера адбываецца з твічом сёння? Ведаеце, што вось мне гэтыя 9 граммаў ці 90 граммаў яны мяне бесяць. Оп, сюды. Бляшанка гэтая знікла. Знікла. Выдатна. Ну, типу, піша, што ты 1 гадзіну стрымеш. Ага. Ну, хлопцы пісалі, што адвальваўся стрым на 4 хвіліны. Казалі, падаў стрым на паўхвіліны. Эй, ну ёпта. Ну я так не гуляюсь. Не. Ну, гульня, ну. Так, во, Вадим піша на ютубе, таксама абрываўся один раз. Калі так, то гэта, мабыць, у мяне была нейкая праблема. Хаця, кажу ж, мне нічога не пісалі. Так. Пачакаем 2 гадзінкі. Шкада, што тут не чутно, калі там гэты вецер скончыцца. Так, пенсіянер ужо не вытрымлівае больш за 2 гадзіны. Це ж... Собака, как ты здорово жил, слухай. О! Калі так, то мне падаецца... Незнарок, вітанашкі. То мне падаецца, Фэй і Лёха знайшлі сабе трэцюю гіену. Гэта будзе паладзін. Такі штруль, бляха.
Давай яшчэ 2 гадзінкі пасядзім, паколупаемся ў носе. Ужо ж сярэдзіна дня. Паскудства. Як я гэта не люблю. Дзякуй. I'm not sure I can carry much more. Так, ідзем сюды. Калі пачынаць новую гульню, то лагічна ўсё пачынаць з аэрадрому. Ты адразу інтэгруешся ў гісторыю вялікага мядзведзя. Ну так. Каб адразу пачаць гэтую гісторыю, радыёстанцыю знайсці і ўсё іншае. Так, памятаю, што вось гэта ў нас нібы апошняя кропка была, якая знаходзіцца на гэтай частцы мапы. Давай адну гэтую возьмем. Далей нам трэба ісці праз дрыгу туды і замалёўваць ад Спэнсера, Спэнса гэтага, туды налева ісці. Радыёвежа. Дарэчы, мы тут ніколі не былі на радыёвежы. Бачыце? У нас яно было з такім адпаведным значком. Агляд вакол рэгіёна, ты паглядзі. А, вагончыкі чырвоныя трэба замаляваць яшчэ. Оба-на! Бачыце, што адбылося? Всю мапу амаль адчыніла. Вон туды зараз пойдзем, на чырвоныя вагоны. Добра, пасуе. Прыдасца нам. Засцерагальнік. Ну, лаптоп нават ляжыць, ты паглядзі. Памятаю, калісьці мяне вось тут прыціснуў мядзведзь, а ў мяне было 2 стралы толькі. І я пабег туды ў той бок, па скалах. Вось не памятаю толькі, дзе падвярнуў нагу, але цікаў, як мае быць. І гэта адну фоткаю, ну, яшчэ адная фотка будзе яна там на гэтым, на радыёвежы. Так, ну гэта мы зацягнем да Спэнса. Вось, на радыёвежы той мы зробім. І ўсё. Мапа будзе ўся размаляваная. Так, я ж тут уніз спакойна з гары сыду, правда ж? Паўсюль снег на кукішкі. Пойдем потиху. Так. Наступне пытанне. Наколькі я памятаю, трэба каля гэтай ўсё ж такі вострава паўсці. Спадзяючыся, што ты не сустрэнеш тут мядзведзя гэтага. Няўжо там возера гэта, яго не трэба замалёўваць? Штосьці ў мяне, відаць, крыху так хвалюе гэтае пытанне. А нібы з правага боку мядзведзя бачу. Сярод дрэў. Можа, гэта камель, правда? Ніколі тут вязьме? Та ну... Ніколі? Ён жа ж вось тут рэсаецца за гэтай гарою. Ну, за гэтым каменем. І ён бадзяецца, крацей, да ўваходу на лакацыю з загадкавага возера. Вось тут па чырвоных гэтых вагончыках. І сюды падымаецца таксама. Ліра, бляха, гэты вецер усраты. Так, мы там, дарэчы, сабе таксама схованку рабілі з мясам. Ваўчыным. Всялякі ўпадак. Правяраю кішэні, каб нічога не смярдзела. Каля радыёвежы? Бачыш? А гэта ў мяне было на нізкай складанасці, калі я, мабыць, упершыню праходзіў яшчэ. І хутчэй за ўсё ў мяне проста ў кішэнях было мяса нейкае там. Ведаеш, яшчэ не надта вывучаныя ўсе механікі былі.
Таму ось такія памылкі дробныя да ўсё ж таки дапускаеш. Ну, я пра сябе маюцца на ўвазе, што я дапускаў. Так, гэтыя крыві хай ляжаць, я іх не буду чапаць. Так, ідзем да... Мабыць, не да Спэнса, мабыць, мы адразу паспрабуем па гэтых астравочках, якія на багне там, паскакаць і даскочыць у нас да пячор. Ось ад чырвоных. Ад чырвоных вагонаў проста вось туды. Штосьці мне падалося, я спадзяюся, што мне падалося, але нібы там шэры хрыбет быў. І я нібы чую, што ён там пыхціць носам. Такі слабы. Фыр-фыр быў толькі што. Так, ён, мядзведзь. Сярод дрэў зараз ідзе. Бачыце? Дзяўчына, бляха, давай ты, я не ведаю, там чымсьці упірайся ўжо, бо ты надта кепска ідзеш супраць ветру. А нам трэба ісці добра. Ну гэта добра, выдатна. Бачыце, яно вам працуе як? Просто на падкорцы недзе ўжо ёсць гэтыя прыкметы усялякіх мядзведзяў. Зараз бы выйшлі з пагорка, ён бы проста ўчапіўся бы ў твар. І ўсё, і гамон. Ну, гамона б не было, гэта я перабольшую, але тым не менш. Было б цяжка. Так, чырвоныя вагоны трэба за... Ты заебаў там равець. Што мне пужаеш? Гоно. Так, піша 2.48. Што піша 2.48? Так, во. Лагер браканьера называецца чамусьці. Я хацеў бы скінуць куртку, якую мы цягаем. Так. Замалёўваем. Папілі крыху. Зараз трэба асцярожненька выходзіць. Зноўку, дарэчы, нескладовая завісла. Так, ну нібы добра пакуль што ідзем. Зараз мне да пячор трэба дабегчы. Які вось там. Мабыць, слухайце, кошкі трэба апрануць. Стрым ідзе 2.50. Ужо? О, слухайце, ўжо 13.32 ў мяне. Ну. Нішто, гэта мы так пасядзелі ўжо. Я меркаваў, што мы прыблізна недзе а гэтай гадзіне ўжо будзем завяршацца. Так, далей адсюль куды? Можна вышэй падняцца? Давай сюды налево, там дрэвы бачу ляжаць. Халера, гэты вецер пакуль псуе ўсё.
Бо зараз я не зусім впэўнены, што мы... Так, ну гэта алень ляжыць добра. Я не ўпэўнены, што нам варта ў такім выпадку сёння завяршаць гэту задачу. У мяне літаральна засталося... Не, а што гэта я? Чакайце, зараз я ўсё вырашу. Магчыма, мне нават гадзіна амаль што ёсць яшчэ. О, не, туман, калі ласачка. А можна без туману. Шановная гульня, можна без туману, калі ласка. Мне туман не патрэбны. Надеюсь, як стрімер виживав на цій локації 100 одна з небагатих відео, яке мені зайшло. Дик, а що тут жити 100 на одній локації, божихне? Драпежників завалив, рогозу хапає. Луту навіть хапає, тут усілякого. Ніяких проблем я тут не бачу. Падаецца, большую частку дзён трэба скіпаць, а не выжываць. Тым больш, што тут ёсць і мядзведзь, і лось. З ежы ўвогуле ніякіх праблем. Так, я вас не памятаю, ці сюды мне трэба... Мабыць, так, я сюды вас заскокваў неяк. Не з гэтага боку. Воу, чекай. Дякую за гусениці. Так, там гэтая засідка. Так, можна я скину, бо я ведаю, што іх тут будзе шмат, 17, во. Ідзем, так, не хачу я, бляха, гэтага туману, бо інакш замалёўвацца не можна. Так. Во, бачу ваўка. Сюды давай. Зараз мы яго хлопнем. Тут там яшчэ адзін будзе. І наверсе яшчэ адзін мусіць быць. Так, а тут нам трэба будзе вось туды падысці, бо там пячора. Вось, і пераходная таксама пячора. Так, ну я спадзяюся, ты недалёка сыходзіш, ваўчына. Халера тебе бяры, бляха, на ваду. А ты можаш сюды павярнуцца зараз? Бо калі ён зараз здохне там на вадзе, то мне прыйдзецца згубіць страву, хутчэй за ўсё. Ты паглядзі на яго. Гаўняшка. Ау! Гаўкнуў апошні раз. Так, добра. Там павінна быць чыста, там не павінна быць ваўкоў больш. Хаця,
Нейкім чынам яны рэснуліся. Так, і з ежай трэба вырашыць пытанне. Ну, уже скуголіць. Што у нас там, до рэчы, вечар. Так. Калі не памыляюсь, то тут пераходная пячора у нас. Вось гэтая. Так, трошки з'їсти. Угу. Замаляваліся. Не, гэта звычайная пячора. Так, хадзім. Значыцца, наверсе мусіць быць вось там. Пераходная. Трэба берагчы рагоз, бо у нас яго ўсё менш і менш. Толькі пашанцавала, што мы зараз гэтую лакацыю лутаем, ды можам сабраць сабе шчыра даволі шмат рагозу. Та ну, лось. Так. Придется поесть. Ну, кажа, ну-ну. Як бы тебе тут зачапіцца, дзе б бяспечна было б. Надо браць, кажаш, ну. Вядома, што хочацца ўзяць яго, але ж... Ха-ха-ха, бачили? Як вам? Кориска. Пеньок вирішив усі питання. Чекай, я його потрапив, ці воно упало просто каля його гэтая стрела. Не, упало просто, тому він биканувся на мяне. Так, ну что, лосиная скура, кажется, так? Давай сюды. 20... Что? Вы бачили гэта? Я на злося за 21 хвилину скуру здымаю. Гэта як? А як яна гэта робіць? Читер.
А ты б хацеў, вядома, каб яна мне галаву праламіла. Ласіха гэтая, праўда? Капытом сваім. Зэргуць цяпер яго ў валоку і да хаты. Так, слухайце, нам бы пасмажыць мяса яшчэ. Бачыце, у мяне тут праблемка ёсць невялічкая. Зараз мы зробім вогнішча сабе тут. Прыйдзецца з'есці яшчэ рагозу. О, ўжо пакідалі пер'і, так выглядзе. Не, абыдземся без валокі. Што не кажы. У нас ёсць увогуле дрэва? Ёсць. Значыцца, сюды давай паходню. Запалілі. Вогнішча. Не прасіся, не маліся. Come on, little fire. Так, сюды давай. Да схавай ужо. Так, трэба ўзяць вось так пакуль што і возьмем два. Ух, тлусты які. This pack is getting too heavy to carry. 57, 28, так. Давай, ось так зробім. Пойдем туди, кинем скуру зараз у печеру, каб яна там сохла. Never been so hungry in my life. Салі, амаль што 2 яшчыка. Сапраўды, так, 2 скрыні будзе. Солі няма. Солі тут няма на гэтых лакацыях у мяне. Так, сюды. Штосьці. Так. Хтосьці можа пацвердзіць, мне зараз напісаў адзін чалавек давераны, што пачабута вызвалілі. Ці гэта праўда? Андрэй Пачабут выйшаў на волю, кажуць. Так, як мы там? Ой, слухайце, вечар ужо. А нам бы замалёўку ўсё ж такі дарабіць. Як ты тут? 38. Так, ну гэтую пячору трэба будзе замалёўваць. Ляжым сюды. Па-любому, таму што яна пераходная. Так, яшчэ з'елі рагозіну. Узялі вугельчык, замалявалі. О, сістэма пячор, добра. Бяжым сюды. Глядзім, што ў нас тут. Слухайце, вады нема ўжо. Ёб твою маць, бадзяга. Што ў нас па гэтым? Так, давай вось так зробім, глядзім. Оп. 1,5 гадзінкі. Яшчэ кілаграм з цябе зрэжам. Бляха, ну... Я, мабыць, не паспею туды. Вось так. Оп, і хадзім. Ой, штосьці мне падказвае, не паспею я замалявацца. Туды яшчэ ісці. Трэба толькі не забыцца павярнуцца да гэтага лося.
Ну, начаваць, хутчэй за ўсё, мы будзем каля яго, вось у гэтай пячоры. Дзеўчына 2 кіло з'ела і не маргнула, правда? Правда? Ты маеш рацыю. Яна такая. Ты не быў на стрымах, але мы калісьці налавілі сабе трусоў гэтых курапатак і селі вячэраць. Яна за адзін раз з'ела 4 кілаграма мяса, падае, можа нават болей. То есть там было 5 кавалачкаў толькі. Маецца на ўвазе мяса, 5 кавалкаў мяса. Вось, гэта быў факт. Вось, і 4 з іх было кілаграмовыя, я памятаю. Бо ў мяне на той момант было 2 труса і, падаецца, 3 курапаткі. Цікава, што вось гэта такое? Вось тут проста паляна. Гэта яны зрабілі выключна для лося, каб ён тут рэснуўся. Ці можа, не памятаю, каб адзнака нейкая была такая на мапе. Ну не, ўжо б было нешта, правда? Ужо б падказала, што ёсць магчымасць замалявацца. Ідзем наверх, наколькі я памятаю, ваўкі там будуць, таму прыгатаваліся. Так, добра, яшчэ 2 гадзін няма, і мы ўжо падымаемся, гэта шыкоўна. Раптам паспеем, то замалюемся з гэтай вось кропкі, і яшчэ трэба будзе адзін раз прабегчыся, ці ўсё мы замалявалі за сёння на гэтай мапе. Так, шыпшына, шыпшына, шыпшына. Вось бачу, ваўка стаіць. Ён там труса хутчэй за ўсё есці. Тут яшчэ адзін трус. Тормунд не ту брыену выбраў. Ледзі Тарт гэтая. Але ж прышпільныя персанажы абодва, правда? Топчык. Так, а ён на курапатку зловіў сабе. Так, добра. Ён адзін тут, не? Нам не патрэбна яго лутаць, дзяўчына. Нам трэба замалявацца і ісці. А што гэта я тут скідаў з сябе? А, гэта ў нас былі паходні. Від на багну, добра. Зараз замалюемся. Во, вогнішча наша ідзе. Замалявалі. Оп. Літаральна трошки. Так, а мне падаецца, сховак гэта мы ўжо луталі ж. Бо мы ж тут былі, рамантавалі сабе гэтыя вось. Ці мы не направлялі гэтую вежу.
А, не, уключено, добре. То зачини. Тут пусто. І тут огляджено. Добре, значить, тут ми нічого не малюємо, тільки одна карточка тут була. І все, а ну, давай проверять. Давай проверять, давай глядеть, бо калі ж гэта рабіць, калі не зараз. Уключаемся сюды. Водоспад. Водоспад мы замалявалі. Пераход на загадкавае возера замалявалі. Мілтон замалявалі. Пячоры замалявалі. Зламаны разбурная чыгунка замалявалі. Вось гэта я не ведаю. Вось гэта хутчэй за ўсё Masking Overlook. Но мы ж там сталі, мы замалявалі гэтую картачку, правда? Адпаведна, я так разумею, што вось гэтую вежу мы замалявалі. Гэтая вежа ў нас таксама замалёваная. Усе тры мы замалявалі. Адпаведна, вось гэтую. Чырвоныя гэтыя вагончыкі таксама. Спенса старога замалявалі, вядома. Гэта ў нас адкуль? Ось тут, дзе мы зараз сталі, дарэчы. Так, дзе мы зараз сталі. Апошняе гэта мы замалявалі. Гэта ў нас Мэшридж. Грабень гэты замалявалі. Грэбень, той з пячора выйшлі. Так, зрабілі. Хэт-крык. Гэта ўнізе. Праўда? Ой. Гэта ўнізе, калі мы падымаліся. Так, вось мы тут былі, і мы замалявалі гэта. Ух, дзякуй за рэйд. Дзякуй за рэйд, шаноўны мы. Так, і апошняе. Ну і гэта мы першым зрабілі. Усё, выдатна. Выдатна, вяртаемся да гульні. Дзякуй, Ралев, дзякуй, прабай вітаначкі табе. Дзякуй велічэзны за рэйд. Па сутнасці мы ўсё зрабілі. Значыцца, мы зараз што робім? Мы вяртаемся. Я спадзяюся, што мы таго лося ўсё ж такі не спалілі. Вось, ён у нас там смажыцца яшчэ. Мы спакойна зараз вяртаемся, лягаем спаць, і на гэтым ўсё на сёння. Ну, выдатна. Мне падабаецца гадзіна. Вітаначкі, Ралев. Як ты, дарэчы, скончыў ужо Replace It, ці не? Бо нешта ты учора, мне падаецца, казаў, што ты яго скончыш. Я так разумею, не атрымалася, бо я без гука глядзеў правым вокам, так бы мовіць, на паўвока, каб не спойлерыць сабе нічога, бо я збіраюся праходзіць значна пазней пасля цябе. Не, яшчэ далёка быў учора. Крацей, ты недаацаніў. Недаацаніў. А агулам, колькі ў цябе ўжо прайшло часоў геймплею, гадзін геймплею? Колькі мне разлічваюць па сваіх стрымах, калі ў мяне стрымы звычайна па 2,5-3 гадзіны, колькі гэта атрымліваецца стрымаў будзе? Так, Паладзін глядзеў без гука, але пачуў, што Ралев... А гэта я рэйдануў яго? Чакай, калі гэта было учора? Так, учора. І ён казаў, што мы тут праходзім, я збіраюся сёння скончыць. Вось, але я паставіў яму падабайку, вядома, там, смайліка свайго гэтага. Вось, нешта там яшчэ спытаў, і ўсё, і вырубіў і гук, і згарнуў карцінку. Ну як, яно шло, але я ўжо у паўвока глядзеў. Таму што займаўся працаю. Сёння 3-й стрым падаецца, і мне падказалі, што, магчыма, заўтра яшчэ прыйдзецца. Магчыма, то бок 4 як найменей. То бок з маімі магчымасці гэта будзе +1, хутчэй за ўсё. Ментайная сувязь. Менавіта ментайная. Так, я б казаў ключавыя, зараз шаі рэалізуюць тое, пра што вам марылі.
Ну, наконт каліжавых я не ведаю. Вось, але тое, што яны... Ну, шчыра кажучы, мне Торманд вельмі падабаўся як персонаж. Брена яна такая, ведаеш, яна драўляная. Як ні круці. Сапраўды яна нереалістычная. Вось. А Торманд, ну, ён такі. Сапраўды жывы. Так, пячора наша тут, скоро там сохне. Ты глядзі, у нас яшчэ не, гэта не згас наше вогнішча. Можа, падбяжым, давай. То я хвалююся, каб гэты кавалак мяса не згарэў там. О, и вода выкипела. И мясо сгорело. Ёп твою налево. Так, что у нас тут есть? Палка есть, гэтая есть. Давай мы так зробим. Сюды давай. Раз, два, три, чотири. Там было 30 хвилин, правда? Значит, берем 6, 21, 8. Вось так давай. Мы пойдем сабе ў пячору, зараз зробім там вогнішча, якое больш прадказальнае. Пакладзем 2 кавалачкі мяса і яшчэ, мабыць, вады. Так, вады, абавязкова вады. Вось, і ўжо будзем лягаць спаць. О, ледь ноги волоче. Дякую за стрим, удачи. Дякую и тебе так само. Но мы уже завершаемся. Так что тут литерально хвилиночек 5, не больше. Мы замалявали дрыгву сёння и скончили загадковое озеро. Выдатно, слухайте, як для одного стрима вельмі шмат. Вось, а на наступным стрімі мы будем займацца ўжо не картографом, мы будем займацца гандляром. Там, кажуць, шчасцю сюжэт ёсць. І гэта вельмі цудоўна будзе, калі так. Трэба будзе бункеры знаходзіць, так што мы пакуль што адкладзем наше гэтае пытанне з картографам. Так, вось у нас тут лось ляжыць. Так, гасим. Так, добре. Сюди, ось так. Води попили. Треба взять, сходить один кавалок мяса. Принести сюда. И потом поставим водище. Так, шиковно. И все. Я никаких вантроп не збирал. Гэта трэба будзе занесці на базу нашу. Гэта так само. Зараз мы гэта пазбіраем усё. Так, добра, 3 паходні засталося і гэтую ще. Усё, з падрыхтоўкай скончылі.
Да рэчы, заўважце, нам сёння яшчэ і пашанцавала тым, што ў нас ніхто не кінуўся, ніхто не надраў нам сраку. Уяўляеце сабе гэта? I'm not sure I can carry Так, much more. сюды вода. Ці 1,5 гадзіны, ну, мабыць, так. Так, па 3. І нам трэба прыблізна вось так, 1:05. Зараз яшчэ вынесу гэтае мяса, якое мы толькі што насмажылі. Вонкі. Каб яно не псавалася ў пячоры. І ідзем лягаць спаць. Так, што тычыцца наступных нашых крокаў. Усё, можна лягаць. Мы з вами сустрэнемся заўтра. Хутчэй за ўсё, нейкіх перашкод не будзе. Вось мы спакойна адстрымемся, будзем стрыміць Far Cry 4. Вось, і у Long Dark мы павернемся ў чацвер. Вось такі план каротенькі. Так, лягаем. Захоўваемся. Вось, вам велічэзны дзякуй за ваши падабайкі, калі вы на Ютубе, падпіскі, зноўку, калі вы на Ютубе. І на за фоловы. Правда? Так, спальны мех. Бачу, а ваду не бачу. Дзе вода? О, моя вода. Во, і мясо прыгатаванае. Сюды хадзі. Значыцца так. Униз. О. Ем. Ось, мы зараз на твічы пойдзем у рейд. Дзе мы там? О, дарэчы, раніца. Так што 2 гадзінкі максімум. Вось, на твічы пойдзем у рейд. Зараз толькі скажу да каго. Я спадзяюся, хтосьці жывы ёсць з нашых шляхетных беларускіх асоб. Багемка ёсць. І паглядзі, і Рудзі ёсць. Мы ў Багемкі не былі 1 000 000 гадоў. Яна, дарэчы, стрыміць, што яна робіць, я не разумею. Багемка, што ты робіш? Не, чакай. А, гэта відэа ідзе нейкае, то я не разумею, яна стрыміць ці не? Так. Усяго добрага, дзякую, што не памерла. Так, давай усім шаноўным да пабачэння пакуль. Ну добра, пойдзем да Багемкі, слухайце. У Рудзі мы былі не так надоечы, мне падаецца, на мінулым тыдні, а вось у Багемкі не былі ўжо 100 гадоў. Так што пойдзем да Багемы. Я забыўся. Ніколі не забывайцеся падтрымліваць вольны беларусаў і Украіну. Во. Зараз на гэтым усё. Добрага настрою, добрага дню.